Так, зараз будем пачынаць. Гук праверыць складана, таму што калі я табаюся, гук знікае. Але што бачу, выглядае добра. Спадзяюся, будзе ў парадку. Цудоўна, цудоўна. Зараз пачынаем. Сёння у нас Knights of the Old Republic 2 The Sith Lords, лорды сіткаў, сітаў, сіт. Не ўпэўнены, як яны вымаўляюцца. Здаецца, ўсё добра. Вітаю, прабай. У нас я толькі сёння даведаўся, што другую частку рабілі не BioWare. Я, можа, тыпу, абсолютна відавочнага слана ў пакоі не заўважыў, карацей, прям... Але гэта кабзда. Карацей, давайте трошки свой бэкграунд. Другую частку я не прайшоў. Я першую полностью прайшоў некалькі разоў. Мне вельмі спадабалася першая частка. Другую частку я пачынаў, але не скончываў. І пачынаў літаральна адна за адной. То бок я прайшоў першую і такі, вау, якая ж мурена гульня, ждаю другую. І я пачаў гуляць у другую, і яна іншая. Яна прям іншая гульня. Яна адчуваецца ў настрою, тым як персонажы размаўляюць, аб чым яны размаўляюць, як пабудавана гісторыя. То бок геймплейна ўсё тое ж самае, але вось персонажы нешта не тое. Зараз я разумею, адкуль гэтае тыпу пераключэнне і чаму мне так дзіўна было трохі. Мяне не тое, каб раздражняла другая частка, але яна была іншая, а мне спадабалася, вось тыпу я ждаў тое ж самае, што ў першай, толькі больш. Вось. А першая даволі такая прям вельмі зорна-войная, скажем так, гульня. Даволі проста ўсё добрае супраць усяго дрэннага, з трошкі зусім трошки там спрэчных момантаў тыпу шэрай маралі, ну там зусім мала такога, але ў асноўным такое было. Другая жа ідзе больш адразу же глубока у тое, што што ёсць добро, а ёсць ли тым тыпу правільныя вынікі тваіх дзеянняў. Ну такая тыпу адразу пачынаю вось у гэта лезть, наколькі я памятаю. Я зараз можа прыдумваю абсалютна штуку, але адчуванне, ведаеце, шэрай маралі другой часткі было прям вельмі моцным. Да гэтага я быў не гатовы. Вітаю, містер Сенкер. Вось, да гэтага я быў зусім не гатовы. Прайшоў я зусім не шмат. Я, па сутнасці, прайшоў пралог, і на гэтым, як моя гісторыя з Knights of the Old Republic 2 скончылася. Для тых, хто зусім не ведае, пра што гаворка. Гэта RPG. Другая, першая частка была зроблена BioWare. Знакамітай BioWare у той момант прям рэальна, што не зробіць, то хіт. Ну, типу, реально прям моцная такая студія. 125 дзён 125 стрымоў стрык. Віншую цябе з гэтым, Вячеславіч, і вітаю яшчэ раз усіх. Вось. 125 стрымоў, ачмурэць. Гэта самае. Дык вось. І першая частка была зроблена BioWare і расказвала гісторыю пра персонажа з амнезіі. Другая частка, па сутнасці, так жа сама пачынаецца. Альбо не пачынае, дарэчы, не ўпэўненая, амнезія у нас ёсць ці не. Вось, пачатак я ледзь памятаю, там будзем зараз, па сутнасці, слухайце, мне падаецца, трошки перабівае мяне музыка, ўсё ж таки, у высокіх гэтых самых. А мы можам, вось, давайте я крыху я зацішу. Яна мяне просто крыху перабівае, калі я прям, калі разыходзіцца. Так, ну, мувікі я ўсё роўна буду маўчаць, таму няхай будуць больш голосныя. Вось. І другая частка якраз таки у нас атрымліваецца не прамы працяг. Першая частка расказвае гісторыю пра персонажа з амнезіяй, і далей усё, што я магу расказаць пра першую частку, гэта будуць спойлеры, але па сутнасці яго прымаюць, ну, ён пакрыху ачуньвае, яго ратуюць. Ну, блин, усё, што я буду расказаць, там спойлеры, там вельмі цікавы сюжэт першай часткі. Другая частка, я не ведаю сюжэта абсалютна, я прям мала ведаю. Я ведаю толькі завязку, і тое я вельмі смутна памятаю. Я і бачыў толькі. Вось. Таму я сэнсу ацягваць асабліва не бачыў. Давайте адразу пачынаць. Нам патрэбна, па сутнасці, адразу класы. Джедаі. А чаму адразу у нас генерацыя персонажа, і я павінен абраць сабе клас? Ага. І я пачынаю адразу джедаем. Цікава, першая частка вы пачынаеце не джедаем. Вы нават не валодаеце сілай, нічога такога няма. Консул, Гардиан. Па сутнасці, ёсць гульня падраздзяляе джедаяў. Вы бачыце меню? І яно не абнаўляецца. У нас можа быць праблемы з захопам?
Можа быць, гэта тая гульня, якую нельга табаць. Давайте перазапушчу яе. Ёсць верагодна, што гэта тая гульня, якую мне нельга табацца будзе. Калі такая справа, то я зараз пазакрываю адразу свае паведамленькі, каб яны мне потым не перашкаджалі. Вось, просто, ну, захоп старых гулень, як бы нічога не паробіш. Зараз глядзім. У акенце на ўвесь экран няма такога рэжыму, ты кажаш пра нешта супер прасунутае з будучыні. Вось ён, Screen Resolution. Усё. Advanced Options. Усё. Ну, тыпу, калі я лезці, то толькі ў налады гэтага самага. Alt-Enter не працуем? Хутчэй за ўсё не. А, не, так глядзі, працую. Толькі зараз гульня ў мяне падвісае неяк. Ну, я спадзяюся, яна нармальна. Яна не паменшылася па памерах, я не магу зразумець. Падаецца, для вас паменшылася трохі. Может быть, я пашырэнне просто возьму менш. Блин. Она аўтаматычна паспрабавала разгарнуцца. Давайте, может быть, 1920 на 1080, вось так, і паспрабую яе ў гэтым самым. У акне. Вось так. Я акенка не магу перацягваць, ну цудоўна. А, вось зараз яна перацягваецца. Ну што, ты гульня працуеш? Яна закрасла. Ну, тыпу, яна зараз вісіць для вас. Я-то з яе табнуўся, мне нормально. Для вас нормальный захоп не працуем. Мне падае, зараз я паспрабую зрабіць тое ж самае. Зрабіць просто Alt-Enter і паглядзець, ці працуем. Падаецца, вось так працуем. Толькі калі я... Вось зараз, яно ўсё яшчэ працуе, ці не? Працую, вы глядзіце. Нормально. Падаецца, так мы так можам. Добра. Глядзіце, давайте трошки про саму гульню. Я про гульню уже распавёў, але про механіку. Гульня раздзяляе трошки... Вітаю, чпатыта, вітаю, Лекса, вітаначки. Это самое, гульня раздзяляе трошки джедаяў на падкласы, скажем так, і раздзяляе іх па сутнасці на падвісае. Блин, у мяне не падвісае, ну вось халера. Прям, ну, пятничный терминалат. Любая гульня, якая, типу, старей за 2012 год, може мець праблемы. Любая. І при гэтым праблемы абсолютно не звязаны. У мяне нормально ўсё, чат. Ну, типу, яна спокойно гуляецца, абсолютно кайфово. Калі вы будете сабе у яе гуляцца, будете спокойно абсолютно у яе гуляцца. Ніякіх праблемаў нават сучасныя памеры манітораў ёсць. Паспрабую прыбраць акенны рэжым, усё ж таки, і пакінуць так. Толькі зараз прыйдзецца перазапускаць гульню, адзінае, што мне табацца. А вы глядзіце, зараз таб не зламаў нічога. Зараз не падвісаю, паглядзіце, калі ласка, анімацыю, просто у мяне настолькі маленькі прагляд, і сонца свеціць, што я не пабачыў, падвісае ён анімацыю ў яго ці не. Ну, выглядае нармальна. Добра. Тады я пакідаю сябе ў поўным экране, а ў акенным рэжыме захоп працуе горш. Што дзіўна, упершыню такое бачу. Вось, добра, ствараем новага персонажа. Калі ласка, гульня. А, вось, усё нормально загрузілася для вас. Мы абіраем сабе адразу персонажа. Па-па-пам. Па сутнасці, у нас ёсць жаночы, мужчынскі персонаж і 3 падкласы на кожны. Так. Забыў учора сказаць, што мне варта было бы яшчэ одну гульню забраць, бо которые гэта такія гульні, што іх складана захапіць, і нават без запісу на сучасных сістэмах яны на катсцэнах зварочваюцца. Па-па-пам.
Зразумеў. Я не спрабаваў. Я так глыбока не тыркаў, тыпу, таму што рухавік гульні адразу пачынае працаваць у галоўным меню, і я не стаў замарочвацца і правяраць шмат. Ну, мне не вельмі часу ж было. Ну, калі што, чат. Я, ну, паглядзім, карацей, будзем арыентавацца. Калі такая справа, паглядзім. Добренько. Давайте абяром сабе падклас. У нас есть, па сутнасці, ёсць гардзіан, то бок ахоўнікі, стражы. Яны майстры мяча, то бок фокусіроўка поўнасцю на мячы і бліжні бойцы, то бок нічога такога. Сентинелы гэта збалансаваны і магія, і, ну, тыпу, карыстанне сілай і мячом. Ну і гэты консулар, як яны, дарадцы, яны, па сутнасці, поўнасцю сканцэнтраваныя на сіле. Вось. Я возьму зараз балансаванага. Вось, я бы сабе, можа быць, звычайна браў гардзіана, ну, там, што весела бегаць, мячом лупіць усё. Вось, але зараз я возьму такі цэнтральны, просто, каб усю механіку паглядзець. Так, добра. Кастомны персонаж альбо хуткі персонаж. Кастомны персонаж, давайте партрэт. Што у нас ёсць? О, Орел. Але, не ён. Падалося. Я нават не ведаю. Нешта нічога на мяне не глядзіць, давайте гэтага хлопца. Блин, а давайте жанчыну тады. Можа быць, там папрыемней яны выглядаюць. Давайте дзяўчынку. Ой, не, назад, партрэт. Давайте ось такую, чому б ні. Вітаю, Арчевич, вітанки. Вчора випустив білорусі Рамон де Сліп. Віншую, дякую велике тобі за переклад. Женщины ще горше виглядають. Ну, нарм, не ведаю, мне не ведаю, і то, і другое ніяк. Дівчини поприкажають, на мой погляд. Давайте буде я нам. Так, атрибути. З того, что у нас, ну, у нас, по сутности, у нас же РПГшка, правильно? Так, и у нас будет сбалансованный класс. Давайте возьмем, у нас есть пункты, яны як активно використовують, прям, ну, ось прям, який максимум тут? До 18 можна разогнать, добро. Давайте 14 10 у силу, спрытность, гэта, дальнобойные атаки, бластеры и оборона. Литерально ДНДшная нечто мне подается, так, и прям ДНДшная система мне подается. Так, конституція спотребиться, нехай буде 12 як мінімум. Інтелект, у чому розниця у нас? Больш пунктів, які персонаж може потратити на здольності різні. Давайте ось сюди закинемо прям шмат. Буде шмат інтелекту. Мудрость у нас впливає на кількість тих самих сили джедаїв. Так. Ну і чим вище узровень, тим більше кошти росте. Зрозумів. Харизма? Блін, треба харизму. Так, і вірагодність компаньйонів каб трапить. І переконання впливає. Харизму лупим, ось так у нас, короче, буде. Може, навіть трошки ахвяруємо силою. Ну, харизма нам гэта не допоможе, але я давайте собі мудрость хотя бы не такую минусовую отправлю. Зато женщина канон. Реально каноничная? Круто. Давайте так. Слухайте, мне захотелось зрабіць консула. Я перадумал, короче. Давайте класс изменим. Давайте консула. Ой, не то. Так. Основной персонаж. Сконцентруемся реально на силе. Так, атрибуты. У харизмы просто все нахрен.
Канстытуцыю прыбярэ, яна не працуе. Дык гэта гульня. Тут ёсць фантазія. Тут дачынення да рэальнага сусвету няма. Ты што? Усё ў харызму. Так, мне спадабалася. Ну, тыпу, ё-маё, які там выбар-то ўвогуле быў? Так, давайте паўсюль раскідаю хаця бы да... Каб штрафаў хаця бы не было, так? Блин, реально у нас усё ў харызму тады выйдзе. Сілу праігнаруем тады. Спрытнасць пакуль праігнаруем. Мудрасць нам спатрэбіцца. Інтэлект нам спатрэбіцца. У нас яшчэ 2 пункты засталося. Можна на што-небудзь... блин, тут адзін які-небудзь просто закінуць. Тут фэнтазі? Так, гэта ж зорныя войны, ты шо? Так, ну тут у меня усё и скончится тут. Давайте на конститу... блин, тут не хопить, так? Реально один пункт... вось так, вось, подается. Окей, ладно, давайте вось так и покинем. Похрен на то, что нам рекомендую гульня. Будем бардом. Ничего не ведаю. Так. Здольности. Яшчэ у нас есть розныя перки. А гэта што? Ад класа, добра. Што у нас увогуле? Карыстанне камп'ютарамі, выбухоўкі, стэлс, уважлівасць. Тое, што схавана стэлсам. Гэта міны розныя. Фрэнзім. Перакананне. О, перакананне. 4 гэта максимум, я не могу перакананне перакінуць усё. Намёк на великодку будзе? Так, сёння будзе. Мне падаецца, гульня ні халера не захавала тое, што налада музыкі, таму што мне падаецца, на мяне ўсё роўна перабівае. Калі перабівае музыка, кажыце, калі ласка, таму што у мяне адчуванне, што яна прям крычыць мне на вушы. Вось, падказка на великодку сёння будзе. Так. Я, правда, не памятаю, якую падказку хацеў даць, таму я хутчэй за ўсё просто падумаю, пасяджу трошкі, падумаю і скажу. Ось. Потому что, ну, по сутности, это... Ось, штосьці, у меня была прям идея, что я збираўся сказать, але я просто літаральна вылетел з головы абсолютно. Так, ремонты. Наколькі складана. Бяспека. Залежыць ад інтэлекта. А у нас інтэлект даволі... У нас мудрасць, усё, што па сутнасці, інтэлект, мудрасць, усё это ўсё, яно нормально. Колькі мы лечымся. Але гэта медпакамі. А я ж буду гэтым самым. Ну, может быть, у меня будут нейкія здольнасці сілы на лячэнне. Так. Карыстанне камп'ютарамі давайте. Будем хакером. Это... зразумеў, гэта наш максимум, типу, так? Ага. Ну, давайте уважлівасць наша няхай будзе. І тады... Стелс я не буду выкарыстоўваць. Шатайце, Якубович. Ну выбач. У мяне ёсць падказка, якая вельмі адразу вы хутчэй за ўсё знойдзеце, але я гэтую падказку пакіну наступны тыдзень, таму што я на выходных яшчэ планую трохі у бот упіхнуць яшчэ адну дэталь моцную. Вось, і пасля гэтага ўжо, ну, тыпу, пасля гэтага дакладна дам. На наступным тыдні чакайце моцную падказку. Прям такую, я думаю, што на наступным тыдні вы можете ўсё і разбярэцеся. Мяне не перакрывае, ну і як жа без трамбонаў дудак. Добра, калі наадварот ціха, таксама кажыце, таму што мне ёсць магчымасць такія штукі правяраць толькі пасля стрыма, то бок калі ўжо на запісы ўсё ёсць. Так, ремонты. Ремонт альбо бяспека. Давайте бяспеку. Абыход бяспекі, камп'ютараў, таму што мы ўсё ж такі ў зорных войнах і такога будзе шмат, так? Ну і... ну і на ремонт у нас нічога не застаецца. Усё, цудоўна. Перкі. Нам адразу далі перкаў аўтаматычна. Асцярожнасць. Стелса дадае, эмпатыя, на перакананне абавязкова. Альбо што там яшчэ ёсць у нас не ўзята.
Так, моц дуэлянства. Калі аднаручнай зброі змагацца. Рознае вось гэта перакананне. Правильно? Перакананне ж самая моцная здольнасць у шо? Дзе яно там? Вось эмпатыя, перакананне, уважлівасць і лячэнне. Там на спасбарскі яшчэ можна ўзяць, или ладно? Так, імя самае складанае. Лея Граф. Рандомные імёны. Каэр Чус. Дженс Грейс. Я жду нейкае імя ўзяць і перарабіць. Зноў экран завіс. Чат, я не ведаю, што мне рабіць тады. Ну, калі экран так будзе падвісаць, то... Вось ён адвісае. Ён падвісае, ён адвісае. Карацей, будзе такое, чат. Я прям не ведаю, што мне з гэтым рабіць. Я штосьці пад гэта не быў гатовы. Так. Кіра Нелвар. Давайте Кіра Релеф. Ось, няхай. Ось так зробім. Усё атрымліваецца, так? Зараз будзе катсцэнка, на якой, магчыма, у нас наша гульня сёння не скончыцца. Папярэджваю. Вам катсценка не захоплюється. Вам мінус катсцена. Я буду вам описывать. Там, карацей, зорные войны, надпись улетаю далечыню, і пачинаю титры, карацей, сці знизу. Вось. І написано лорды сітхаў. У гэтыя дзіўныя часы для галактыкі брутальная грамадзянская вайна амаль знішчыла ордэн джедаю, пакінуўшы аслабшую рэспубліку на краю развалу. Сярод гэтых самых усіх паўстаній злосныя сітхі распаўсюдзіліся па ўсёй галактыцы, палюючы на і знішчаючы застаўшыхся рыцараў джедаяў. Амаль пазбегнуўшы смярцельнага нападу сітхаў, апошні вядомы джедай трымаецца за жыццё на караблі фрэйтера каля знішчанага сусвета Перагуса. Вось так вось вам, я карацей. То-то-то-то-то. Цудоўна. Я майстар, карацей, аудыокніга гатовая. Я не ведаю, дарэчы, гук захоплівае хаця бы, ну, тыпу, тое, што музычка грае. Камера опускаецца ўніз і бачна астэроіды. Пры астэроіды. І паміж імі ляціць карабель яшчэ такі падобны на Міленіум... Гэта ж карабель з першай часткі, як ён забыўся. Падобны на Міленіум Фалкан, толькі ён у першай частцы як жа ж. І на фоне потым разбітая планета, з якой прям пыша лавай, карацей, чмурэнна. Опанькі, опанькі. Это ж лiterально першая... Эбонхок, вось. You lie in the medical room in critical condition. You won't survive long without medical attention. The hyperdrive is damaged. Main power must be restored in order to bring the engines online and dock with the nearby Peragus mining station for much needed repairs. Your fate and that of the Ebon Hawk depend upon T3M4. Это ж літаральна дроїд з першої частки. Зараз давайте трошки контексту для тих, хто...
Можна скинути пролог. Ні, ми протягнемо пролог, але я зараз вам трошки подлумачу події першої частки, так? По сутності, збирається команда у першій частці, яка подорожничає ось на гэтым кораблі. Гэта ваша основна, якби, база, з якої ви, по сутності, подорожі ваші протягуєте. Що усе було добре після першої частки. І якби файна усі справи йшли. Вітаю. Я не пам'ятаю, повітався чи не повітався. Вітаю, містер Сінкер. Дик ось. Усе було добре, якби нічого не підказувало, що сітхи, невідомо за чого сітхи стали такими могутними. Яка історія гэтага корабля пройшла з падзей першай часткі, так само невядома. То бок мы, па сутнасці, просто гэта знаёмыя персонажы, гэта знаёмы дроід, але што з іх здарылася, мы прям не можем уявіць. На Half-Life Diffusion отправляецца 9500 і на Chained Echoes яшчэ 9500, як вялікі містер Сінкер. Татуін у гульні ёсць, калі не, дык гэта не зорныя войны. У першай частцы быў. У першай частцы быў Татуін, у другой не ведаю. На The Last of Us 2 отправляецца 10 000, дзякуй вялікі. На Ed Faction Guerrilla отправляецца 1000, але там павінна было быць Red, я зараз. О, блин, я табнуўся. І магчыма, я зрабіў вялікую памылку зараз, чат. Магчыма, мы зараз гэта яшчэ раз вернемся. Так. Я павінен пошук типу зрабіць, каб ён шукаў, ці ёсць такое. Ну, яго не так вельмі складана зрабіць, але зараз трошки прыоритеты іншыя. Так, ну я здагадаўся, што гэта Red Faction. Так, пум, выправіў. Так, павінна быць у парадку. Адзінае, што не ў спісе зараз, калі вы ў наступны раз прагаласуеце, яно знікне са спіса. Я зараз не жадаю калупацца і лішні раз турбаваць гэтую гульню. Зараз адвісне, не адвісне. Гульня адвісне, калі ласка. Мне, магчыма, завісла. Давайте я працягну пролог і паглядзім, можа быць, яна рэфрэшніцца неяк. Не адвісае. Яшчэ на Red Faction Guerrilla отправляецца 500. Дзякуй вялікі. Так, іконкі, тут навучанне шмат. Давайте-ка я захаваю гульню на новы слот і перезагружу яе. Пераход у галоўнае меню дапамагае. Я просто зараз літаральна даследаванне невялічкае раблю. Не дапамагае, карацей, усё, мінус. Но мінус гульня трэба перазапускаць. Не магу я табацца, чат, прям нельга мне табацца. Ну, ён можа завіснуць, а можа і не завіснуць, там прям латарэйка. Катсцены на рухавіку гульні адлюстроўваюцца нармальна, а прарэнтаныя ролікі як літары з праблемамі. Ну так. Я толькі не зразумею, прычым тут літары, але я разумею, пра што ты. Так, добранька. І атрымліваецца, мы зараз пролог па сутнасці за гэтага самага, за дроіда, які быў у першай частцы. Ці жадаю не жадаю скіпаць, працягнуць. Толькі на караблі усе незнаёмыя. Там тыя, хто ляжалі, яны зусім незнаёмыя на блюдзе. Ну добра, мы нават можам абраць... Там было падарожжа па ўсёй галактыцы, але вось, на жаль, зараз усё зламана. Так, ролікі не ляжаць, нідзе асобна. Можа быць і ляжаць, толькі праверыце, мне зараз магчымасці асабліва няма. У акне магчымасці гуляць няма. У акне тармазіць гульня тады, пры захопе. Ну, тыпу, я нармальна гуляю, а вам дрэнна. Што літары ў пачатку зорных войн. Зразумеў. Так. Спайк можна скарыстаць. У мяне ёсць камп'ютер Спайкс. Так. Зламаць сістэму і адкрыць дзверы. Справа ў тым, што зноў жа, гэта прямо як РПГшка працуе. Розныя персонажы могуць рознае рабіць, яна прям прадумана ўсё. Так, ну мне зараз навучанне і даволі спрошчана, але па сутнасці я зараз скарыстаў штуку для ўзлома, каб адкрыць дзверы. І ў выніку, па сутнасці, бывае такое, што вы дзверы можаце разламаць, узламаць, можаце знайсці кансоль, якая можа працаваць, падыходзячы, то бок шмат усяко. Яшчэ кансоль. Мне патрэбна 2 спайка, а у меня таких няма. Заходим. Эта дверь не открывается.
Так, тело. Что цікаво, незнаёмае тело. Вось жанчына у капелюшы, у капюшоне, невядомая абсалютна. Зламаныя дроіды, як гэта атрымалася? На нас напалі сітхі. Пры гэтым ніводнага знаёмага персонажа, акрамя гэтага дроіда, мы не бачым. Ну, типу, гэта ўсё незнаёма нам. Так. Я нават памятаю гэты карабель, плюс-мінус. Усё запячатана. Большасць карабля недаступна. Опанькі. Яшчэ адзін дроид. Ну, хоч хтось тут застаўся яшчэ. У галоўным меню можна пераглядзець ролики, но я думаю, што... Опанькі. Нападение адразу. Можна было бы, в принципе, скипнуть, я так разумею. Так, на их можно напасть. Так. Где там? Пистолеты. Это уже экипирована зброя. Где? Шоковая рука. Ось. Ну, пистолет. Оп. Можна його брати ніяк? Во, дивно ніяк. Добре, взяли пістолет собі. Зброю. Вось. І можна зараз атакувати. Цудовно. Мне зараз прям шмат тлумачить, але насамрэч механіка бойкі даволі простая, так? Вітаю, Юджин, вітанышкі. Механіка бойкі даволі простая, яна насамрэч схаваная пакрокавая гульня, у якой гэта па сутнасці реал-тайм гульня з тым самым схаванай пакрокавай сістэмай. Яна не заўважна, але яна там ёсць насамрэч. І на кожны дзень вылучаецца адзін раунд, так? І вось я магу выкарыстаць яго, і ён раунд як бы прайшоў, просто я... Так. Я ведаю, не можешь не рассказывать, я памятаю, как это працуе. Я могу чаргу поставить дзеянні, например, пострелять по одному, пострелять по другому, и снизу можно побачить чаргу моих дзеянняў за гэтага персонажа. И зараз я здымаю с паузы. Оп. Ну все, и наш дроид тренируется, стреляя. Один, что, блин, хуйня капец какая злостная для меня. Я для себя затишу. Я прям для себя затишу моцно. Вот занадто, может быть. Калі што, кажыце, калі патрэбна нешта подкрутить. Тебе у одного висить, подается у тебя у одного, у меня на прогляде нормально показывается. Ну может быть я пропустил момент, когда она подвисла. Так, попробуем поразмовлять с іншим роботом зламаним. Висить? Так, висить. Не, висить, чат. Прям висить. И у меня так само висить. Вот же холера. Я просто уже до дроида добрался. Вітаю, VRV Gaming. До речі, нічого мені з твоєго аккаунта не прилетало. Дякую велике, що попередив. Карацей, будет такая хрень, я не ведаю, як это лечить, потому что для меня нормально, типу, ну я захоп. Яно само так, яно просто само так, я нічого не кранав, я просто гуляв. Я просто гуляв нормально, як звичайно. Ось, такая проблема з захопом. Калі альтаб, ну, гэта не альтаб нават, гэта просто, типу, зараз я пакіну гэтага дроіда. Просто так захоўвацца і перазапускаць кожныя пару хвілін, ну такое сабе, чат. Я зараз яшчэ одно захаванне зраблю. Прям не ок. Зараз я паспрабую Alt-Enter зрабіць. Можа быць, гульня ажыве. Угу. Давайте за Alt-Enter погуляем, паспрабуем.
Click on the blaster icon in the top right area of the screen. Press U. Гэта самы чат, ёсць ли правісон па фіпісам? Спрабавалі Амазон хакнуць. Божухна, ложухна. Спайки ёсць, так. Ну, вось такой, а зато і не вісне. Ну, давайте альтабнуся назад. Ну, не альтабнуся, альтентер. Сколоты зуб поправлено вырашаюць 350 злотых, я лічу гэта поспех. А даўно сколоты? Нешта я пропусціў. Давайте з дроидом паспрабуем адрамантаваць яго. Пазаўчора? Божухна, а што пазаўчора адбылося? Так, адрамантаваць. Success. You have fixed. Это прям туториал, он трошки душненький, он такие настолько неролевые, абсолютно, и он прям напрямую тебе каже: о, вы подремонтовали такого-то штуку, вы отрымали такое-то. Каб перасоўвацца, націсніце WASD, вось гэта ўсё. Ну, в принципе, 2004 год, чаму бы не. Паклічам з сабою, ён нам у паці дадаўся? Ён нам у паці дадаўся, цудоўна. To change which party member you control, Жерла арехі? press tab. Божухна. Later, when Дык you гэта, калі ты грэцкія жерла, трэба ж здымаць шкарлупу. outer hull of the Ebon Hawk, where you will find many Ну, жартую, parts that жартую, might насамрэч, be used жудасна for трошки. accessing and repairing the hyperdrive. Use the lift controls to go up. Опанькі, а вось і мы. Medical room. Ну, гэта рэлеф, то бок наш персонаж. Так, медпаки ёсць. The med pack can stabilize your condition. Паспрабуем. Медпакам. Стабілізіравана. Цудоўна. To recover fully, you will require the medical facilities at the Paragus mining station. Але каб вылечыць поўнасцю, спатрэбіцца на Пірагус усё ж таки даставіць на руднікі. Так. Зараз патрэбна карабель прывесці ў парадак, каб мы па сутнасці маглі штосьці зрабіць. The utility lift. While some doors can be bashed open or cut open with a light, this is the main hole. Так. Гэта мы ўсё правяралі, так, This падаецца? last door is magnetically sealed and cannot be opened. Так, усё праверана. Было непрыемна, улічваючы, што я там матаюся ў РБ, звычайна ўсе стомалагічныя штукі раблю там. Ну так, яны там значна танней You can use находзяцца. this lift to take you to the outside of the Ebon Hawk. Так, на знешнюю... А што на знешняй частцы карабля? Віншую 60 стрымамі стрикам VRV Gaming. Дзякуй вялікі. Зараз мы ў космасе. Я спадзяюся, гульня зараз не лясіцца зноў для вас нармальна ўсё будзе працаваць. Як жа раздзёбала карабеля, а? Там нават міны бачна. Бачыце вось гэтая хрэнька, якая круціцца? Гэта насамрэч паказчык, што там міна ёсць. Што за падарунак? Ну, пытанне да цябе, VRV Gaming. This is the starboard side of the Ebon Hawk. Мне не вельмі падабаецца гэты, ну, каментатар. Так. This open hatch has some parts that will be useful for getting main power. Збіраем restored. запчасткі. Збіраем This зачасткі. engine port has some needed parts for the Ebon Hawk's hyperdrive. Take the parts here. Мне спатрэбіцца гэтыя часткі, каб падсабраць гэта самае гіперрухавік. Don't Байкал forget to бренду. explore the other side. This is the bubbles ahead in Реально, типу, прям вельмі падрабязна. Можем выключыць міну? Оп. Мне не патрэбна іх забіраць, я не збіраюся іх зараз. Протоновая ракета захрасла. Не выбухнула. Божух, ну нормально так нам корабель пошкодило.
А я могу туди проїхати? А як він туди забрав? А, можна все ж таки. This is Добре. one of the Ebonhawk's quad laser turrets. They are damaged, but you can scavenge some parts from it to use in repairs. Ракети пошкоджені. Усе літерально. Корабель просто ущент. This is the starboard side of the Ebonhawk. These exposed wires control the door to the starboard dormitory. Заглядіться, ми зараз відкриємо двері, які зачинені унизі, але ми можемо звонку, каратей, ну, до дроту добратися. You can now access the starboard dormitory through the garage. Насамрэч, Тенчик билася з байкером і перемогла, калачкам зуб прыйшлося ахвяраваць, байкеру пашчасціла значна менш, але гэта сакрэт. Ну, карацей, просто арех, гэта клікуха байкера гэтага была. Яна яго і на сняданак ела, карацей, просто. Раздзяўбла яму увесь лыч. You can use this lift to take you back inside the Ebonhawk. Блін, трохи менш. А хаця, з іншага боку, мені падаецца, гульня спецыяльна спрабавала падцягнуць яшчэ больш новай аўдыторыі, і таму такая падрабязна трошки душненькая, як бы расказвае. To access the area beyond this door, you will have to use solo mode. Мгм. Так, соло. І вось за гэтага трэба камп'ютер, так? Спайки? Не. Так, почекайте-ка. Соло мод. А можна адремонтоваться неяк? Мне толпотить, что мне литерально я прям возьму и развалюсь в любой момент. О, броня есть для дроида. Давайте. Хоть это. Не веду, откуда я її здобув, але нехай буде. Махляры выдалили тебе со стиму. Что там? Табок, что за хрень? Просто гэта літаральна як гучыць не як типу махлярская штука, а типу просто прямой доступ у тебе колупаются по выдаленному доступу. Ну, лухта нейкая просто. Прям, ну, то, что ты описываешь, это жесть. Это не просто, типу, там, аккаунт там скрали, либо что-то такое. Это реально прямой доступ до компа. І он павінен security комп'ютер адключыць для мяне, але як ён і што ён, як я не разумею. Ладно, давайте рухавік хотя бы адремонтуем. Соло мод отключаем. Едем разом. А, у нас мина есть, цудовно. Давай мину закладывай. Угу. Давайте рухавікі хотя бы. Немагчыма. До Пегаса патрэбна. Боже, ну все разломано просто. However, you should be able to rig the hyperdrive to restore primary power and bring the port engine online. This will allow you to dock with the Paragus mining station for full repairs. 5 запчасток. А, ну я могу. Все, можем адремонтовать трошки рухавик. И потом можем энергию перенакировать. Only one step remains. Return to the galaxy map in the cockpit and travel to Paragus. Вітаю, камбих, вітаю, суполці, вітаншки. Так, можемо ми зараз перекерувати енергію? Уже усе пора.
Ну тады у нас і выбару асабліва няма, мы просто бярем ды едзем да гэтага самага, ляцім да Пегаса і швартуемся, бо гэта просто жесть. This is the cockpit. You can now plot a course to the Paragus mining station. Мне реально цікава, як у цябе скралі гэта, таму што неяк... Гэта ж атрымліваецца у цябе не адзін аккаунт, а шмат, альбо у цябе толькі Steam скралі. Я не магу зразумець. Я б сказаў, што найлепшы спосаб гуляць у каторы гуляць у парты на мабілкі, бо там у мяне не было ніякіх тэхнічных праблем. А ведаеш, у чым штука? Я ўжо гэта шмат разоў казаў. Праблема часта не у самой старой гульне, а ў яе захопе. То бок старая гульня запускаецца нармальна, а вось гэты самы Steam і Discord астатнія ламіліся. Цікавы выбар, чаму Steam і Discord, як гэта атрымалася канкрэтна з гэтым дома. Дык ось, карацей, часта са старымі гульнямі праблема не ў тым, што яны там не працуюць. Яны працуюць, яны нармальна працуюць. Просто мне часта прыходзіцца рабіць нейкія дзіўныя налады для іх, каб яны захопліваліся нармальна. Вось, і гэтая гульня падавалася захопліваецца нармальна. Ну, як мінімум на тое, што я глядзеў, тыпу, і гук ёсць, відэа ёсць, як бы ніякая праблема, але тое, што яна падвісае, гэта, конечно, непрыемна. Добра, шартуемся. Можам? А, мы ўжо, так, у сэнсе, вось, да Перагуса. Бо там хтосьці закрыты ёсць. Ёсць мы у небяспецы, то бок, ну, наш персонаж. Мы за дроіда зараз, па сутнасці, дапамаглі караблю просто даляцець да станцыі. Вы ж не бачыце, у нас Эбон Хок зараз залятае у ангар і садзіцца. Вось, усё, прыстыкаваўся ледзь там, іскрыць, разваліваецца і залятае ў ангар. Is being sliced. There is someone or something else alive on the Ebon Hawk. Хтосьці яшчэ жывы ёсць на караблі. Опанькі, а вось гэта дроід быў... А не, гэта ён ці не ён? Не, гэта іншы, гэта вораг. Карацей, гэта не той дроід, пра якога я думаў. У першы час быў такі ваенны, ну, баявы дроід, наёмнік, забойца. Зорку смерці — гэта падзеі за 10 000 гадоў да зорных войн фільмаў. Типу, ну, каб вы разумелі таймлайн, як бы, 10 000 гадоў да. Просто про зорку смерці. Вось, дарэчы, так. Там была зорная кузня у першай частцы, і мы яе знішчылі. Вельмі падобны канцэпт, як у зоркі смерці, толькі там была аўтаматычная штука для стварэння аўтаматычнага флоту. То бок, ну, па сутнасці, гіганцкі флот, які самабудуецца ў вялікай колькасці і вельмі эфектыўна, які зроблены яшчэ там старажытнай расай. Чалавек-сусед. Ну, вітаю, чалавек-суседа. Я спадзяваўся, вам не чуйна. Не, вам чуйна. Я не ведаю, як доўга ён там будзе працягваць, але мне падаецца, мы з чалавекам-суседам там застанемся яшчэ надоўга, на бліжэйшыя, там, не ведаю. Мне падаецца, там ремонт пачаўся просто. Так, пакінем. Мы палячыліся, але ёсць яшчэ людзі на лячэнні зараз. Я так разумею, шахцёры мясцовыя. Просто хтосьці ж нас данёс сюды. Ну, хутчэй за ўсё, можа быць, гэта і дроід быў, але хтосьці павінен быў дапамагчы. Нешта за 10 гадоў дызайн дроідаў амаль не змяніўся. Ну, няма куды расці. Яны амаль ідэальныя. Так. Ёсць магчымасць захавацца хуценька. Я буду захоўвацца тут прямо актыўна, бо мало ли што у вас там зноў штосьці зламаецца. Так. Як мы можам пабачыць, так-то шахты таксама не вельмі ў парадку, бо вось згарэлыя дзверы. У нас зброя ёсць? У нас жа 0 інструментаў. Абсалютна 0.
Медпаки, медичный компьютер, записи. 3 дні назад давайте. Still examining the survivors of the damaged freighter. Looks like it goes by the name of the Ebon Hawk. Only one survivor, placed in the Coltal tank for recovery. The carbon scoring on the vessel suggests it was in a battle, but no indication of who fired on it. Couldn't get much from the Nava computer. I'm surprised the ship was able to make it inside the Paragus asteroid field without the asteroid drift charts. Aside from the lone survivor, we recovered an old woman. No life signs. There was also a protocol droid and a utility droid on board. Sent both down to maintenance while security sorts through the other items on the ship. Зараз з того, що яна хутка каже, я не буду німа паузи поміж епіками, я просто розповіду, що яни і перервалося. Цікаво. Лок розказує про те, що на кораблі був тільки один виживий чоловік. Це ми. То бок нас поместили у Колта танк. Ну, гэта па сутнасці вось гэта колба з Колта. Колта гэта штука лечебная маська, карацей, якая дазваляе па сутнасці вылечваць амаль што заўгодна. На караблі была цела жанчыны, а астанкі дроідаў баявых. Хто атакаваў, невядома. Ну, яны не ведаюць тут на гэтым самым на Перагусе. Гэта ўвогуле станцыя типу па здабычы руды. Нічога такога. І 2 дроіда, па сутнасці за якога мы кантралявалі. Я іх не стрыміў, але записываліся яны нармальна. Адзінае, што з запісам былі крыху складанасці з тым, каб увесці герою ўласнае імя, але гэта такое, абраў з прапанаваных і пайшоў гуляць. Ну так, разумею. Так, вось, і што яшчэ? Жанчына, цела якой мы знайшлі, яна тыпу мёртвая. Прям мёртвая, ніякіх прызнакаў жыцця, але я памятаю, што я дакладна з ёй яшчэ тусіў далей. Добра, наступны запіс. Could be a Jedi, but we won't know for sure until we get the transmission back from the Republic. If the survivor is a Jedi, that would account for the recovery rate. But I'm more concerned that a Jedi here may cause trouble. Some of the miners, especially Corta, are already another accident today. A detonation in the ventilation tunnels. If the lockdown measures hadn't activated, the whole facility would have been destroyed. Got most of the injured to the Colto tanks in time, but the rest had to go to the morgue. One of the wounded said a droid caused the accident, but we couldn't get any specifics. Тусіў з мёртвай жанчынай. Тут, карацей, атрымліваецца такая штука, што мы яшчэ невядома хто, але па сутнасці тое, што меркаванне з запісаў, што гэта джедай, і гэта патлумачыла бы, чаму раны загоююцца так хутка. Гэта самае, у іх яшчэ нейкая, ну, нейкі... Яны яшчэ, хутчэй за ўсё, не зразумелі, але на іх адбыўся напад. Там дроід нейкі на іх напаў, у шахцёраў адбыўся ў шахтах выбух, і частку адправілі ў такія штанкеры, вось тое, што мы бачылі, ну, лячэнне, але большасць загінула. Вось такая справа. Апошні запіс. A number of the droids have been acting oddly, and not even memory wipes seem to be fixing the problem. There was a detonation in another one of the fuel vents the droids were working in. We deactivated several of them and moved them down to maintenance, but we're still treating the plasma burns. That cuts us down to almost half shifts, and with the droids malfunctioning, we may not make the Telos shipment for this month. Fortunately, the detonation didn't cause a lockdown. Warning. There has been a fuel detonation in the mining tunnels. Emergency lockdown commencing. All personnel report to quarters. Дзень назад адбыўся яшчэ адзін выбух. Emergency venting countermeasures. No! If the ventilation systems are malfunctioning, evacuate the medical bay. Everyone evacuate. Карацей, ўсё па кабздзе пайшло дзень назад. Добра. Што яшчэ? Прызнакі пацыентаў. Усе гэтыя хлопцы, якія там знаходзяцца, усе памёрлі, адзіныя мы в парадку. Так. Ва ўсіх ёсць ажогі, апёкі ад плазмы. Ну, гэта нападзенне, хутчэй за ўсё, якраз такі гэтага дроіда. Блин, ладно. Хтосьці... Глядзіце, мы полезлі глыбей у гэта самае, у запыты, і прыкалдэс у тым, што па сутнасці ўсіх там паспрабавалі забіць.
забіць тым што ну адкульсьці был прыйшоў загад адправіць вялікую колькасць лячэння, ну гэтых медыкаментаў, але гэта была смярцельная доза і забіла ўсіх акрамя нас. Адзінае мы бы маглі прасачыць, хто гэта зрабіў. У нас адзінае няма штукі для ўзлому. Давайте-ка функцыя. Камера. Ну гэта яно. Это мы. Морг. 2 тела. Дзверы да морга адкрыць. Ёсць. Медычныя запасы адкрыць. Так, інвентар. Штукі яшчэ можна тут на варштаце зарабіць, ну гэта окей. Усё. Што ў нас тут? Даведацца пра стварэнне, скарыстацца, карацей. Я не буду там разбірацца, калі што створым. Я думаю, тут не настолькі складаная сістэма. Так. Адреналіновая сіла. Гэта ўсё хрэн з ім, медпак можна зрабіць. Хімікаты патрэбны, і у нас іх толькі 2. Ну, не, пачакайце-ка. Ага, патрабуецца 20, у мяне ёсць 0. Ну і хрэн з ім. Пайшлі далей. Вось, знайшлі трохі хімікатаў сабе. Але тое не моя праблема зараз. О, лепей медпакі проста збіраць. Тын-тын-тын-тын, морг. Самы час цела аглядаць. Тело раз, тело 2, давайте, тело 2 спочатку. Плазменный резак. Жанчына, ты мертвая павінна быць. У фазмафобіі калаба з Ремеді? Я не могу, на жаль, мне вельмі цікава, я бы гэта пагугліў, але у нас тут труп устаў. Так, 3 варыянты. Яна такая знайшла тое, што шукала сярод целаў. Першае, я думала, ты мёртвая. Другі варыянт, твой голас. Я чула яго, калі плавала у ну, гэтым колбе. Галоўным героем якога будзе сам Алан Вейк. Трэба зразумець, фазмафобія даволі інді гульня, і там нават калі будзе калаба, гэта не нешта надзвычайнае. Вось. Але я думаю, што сутнасць калабы ў тым, што яны спрабуюць у фазмафобію дадаць кастамізацыю персонажа, і можа быць там Алан Вейк будзе як опцыя персонажа стварэння. EGS на мабілках Broken Sword раздае. Окей. Самае актуальнае. А гэта першы Broken Sword, так? Якраз калі мы яго прайшлі, так? Гэта такая. Ці памятаю, што адбылося. Пачне, што памятаю, гэта быў рэспубліканскі карабель Харбінгер. Што з ім здарылася? Your ship was attacked. You were the only survivor. A result of your Jedi training, no doubt. Атакавалі карабель, ты адзіная, хто выжыла. Результат, хутчэй за ўсё, атрымалася з-за твоей трэніроўкі джедая. Адкуль ты ведаеш, што я джедай? Your stance, your walk tells me you are a Jedi. Типу, ўсё ў цябе падказвае, што ты джедай. Ось уже гэтая жанчына. Добра, давайте сканцэнтруемся на бягучым. Што гэта за месца? I was removed from the events of the world as I slept. A survey of the surroundings may provide the answers we seek. The ship we arrived in must still be in this place. We should recover it and leave. Па сутнасці тое, што яна кажа, яна вельмі дзіўную фразу сказала, што тут адбываецца. Яна такая, пакуль я спала падзеі, я была дастана з падзей гэтага сусвета. Што нахрен на гэта значыць? Можеш патлумачыць, чаму ты так спяшаешся? We were attacked once, and I fear our attackers will not give up the hunt so easily. Without transport, weapons and information, they will find us easy prey indeed. А чаму мы? Чаму яна кажа пра мы? Нас один раз атакавалі, я баюся, што тыя, хто нас атакавалі, просто так не кінуць сваё паляванне. Без транспарта, зброі, інфармацыі яны нас лёгка знайдуць зноў. У нас ёсць трошкі уважлівасці і спытаць, чаму яна так нервуецца. Нешта не ў парадку?
I felt much unrest here. Нават калі я спала, я чула шмат беспакою навокал. Now, every Дзіўныя day I прадбачанні, feel розумы I would find пакрытыя out as much as страхам. you can Блин, не about this паспяваю. place quickly. I fear we will need to depart as suddenly as we arrived. Карацей, нам трэба спяшацца адсюль. Мне трэба на нешта, той кіды падказваюць, што ты джедай. Ну, уяві сабе, карацей, у нас прям на лбу напісана, карацей, татуха такая набіта джедай. Альбо, ведаеце, як на пальцах, карацей, такая, па літары на палец, карацей, набіта джедай. Мне трэба на штосьці звярнуць You увагу. may wish to extend your search to some clothes, if only for proper first impressions. Добра, нейкую вопратку хаця бы знайсці сабе. Чаму я жанчына, а не кот? Тут такая справа, карацей, няма катоў у гэтай гульні. Вось і ўсё. Адразу мінус 10 пунктаў гэтай гульні, карацей, я разумею, але такая справа, што катоў няма. Так, мы жа бард, мы зараз на што заўгодна перакананне, чаму пацыенты былі забіты. I do not know. Why did they spare you? Я не ведаю, чаму яны гэта самае злітасцівіліся над табою. Яны так не зрабілі, я атрымаў тую ж самую дозу, але выжыла. Indeed, a Jedi trance could protect one from such poisons. In fact, the sedatives may have been intended to keep you unconscious for some time. It would prove lethal to those untrained in such techniques, however. Most curious. Это адгаворка, не прычына не гуляць за кота. Я не правяраў, але можа моды ёсць. Я сумняваюся, што бачылі, дарэчы, я не ведаю, можа быць вы не бачылі, хтосьці спрабуе замодзіць катоў у гэтых самых у Project Zomboid, у сэнсе, каб можна было гуляць за кота ў Project Zomboid. Атрымліваецца пакуль не вельмі, таму што там мадэлька трошкі, ніводнай мадэлькі не прызначана для таго, каб быць котом, ён перасоўваецца вельмі дзіўна. Што я хацеў сказаць? Так, дайце зараз падумаю. А ведаеце што? А я зараз дропну прям падказку, якую я хацеў дропнуць на наступным тыдні. Я прям зараз яе закінуў. Абедзве каманды велікодкі звязаныя з фэнтэзі. Усё, я вам пакіну. Гэта прям, мне падаецца, развяжаце вельмі хутка. Прям вельмі хутка. Калі нават раскроеце, я там уже буду праблему на потым пакінуў. Я думал, дропне стрим. Не. Я зараз думаў, якую ж падказку вам даць. Так. Ты, падаецца, ведаеш шмат пра джедаю? And so do you. Perhaps we could discuss it at length later on. Now we have other concerns, among them finding our new enemy. У зорных войнах ёсць жа кашачая раса, у першай гульні ж была кампаньонка з яе. Дакладна. Я шчыра пра яе існаванне забыўся трохі. Ну, яна не зусім кашачая, яна як бы вочы ў яе такія, але ў астатнім як бы не. Ну, Android вельмі... Ну, в прынцыпе, фэнтэзі, чаму бы не Android, правильно? Так, варыянты. Нам патрэбна выбірацца. Ну, па сутнасці, яна ўсё кажа, тыпу, разабрацца з ворагам, збегчы з перагуса, вось гэта ўсё. Магчыма, калі я вярнуся, ты сапраўды адкажаш на маё пытанне.
Turn your energy to the matter at hand. If we cannot find a way out of here, the answers will prove useless anyway. Яна рыжая паласатая. Не, ну гэта праўда. Я просто про тое, што яна, тыпу, на мой погляд, я ніколі не ўспрымаў яе як кота. Тыпу, яе трохі такі знешні выгляд. Не ведаю. Ён нейкі занадта агрэсіўны, ведаеце, такі не кашачы. Хаця, у прынцыпе, штосьці ў яе ёсць. Ну, тыпу, ладно, я згодны, што яна падобна, просто не прям поўнасцю рэферэнс да катоў. Ось, на мой погляд. Усё ж такі ў яе ёсць яшчэ нейкая просто такая жывёльная, змяіная нейкая натура ў выглядзе. Так, я хутка до цябе вярнуся. I leave you to the explorations of this place. Here I will remain. О, атрымайце першы пункты светлага боку сілы. Я сказаў ёй, што, тыпу, што я вярнуся за ёй, як толькі я разбяруся. Яна адразу села медытаваць. Цудоўна. Так, у нас ёсць хоць якая вопратка? Няма ж ніякай вопраткі, правильно? Ну, разак хаця бы плазмены. Ёсць. Хоць што-небудзь куды-небудзь, не? І медпакі, у нас, па сутнасці, нічога няма. Давайте плазменным разаком. Будем дзверы пум. Emergency lockdown overridden. Андрей. Ну, Андрэя не хапала, ну. О, вібраклінок. Вось гэта, карацей, тыпу, тэхналогія, якая яшчэ была актуальна там да халеры часу назад, гэта вібраклінкі, якія яшчэ, па-моему, мандалорцамі былі зроблены. Гэта, па сутнасці, штука, якая вібруючы клінок, літаральна, які, сэнс якога ў тым, што ён можа, ну, праразацца пра што заўгодна, ну, значна мацней, чым звычайны клінок, таму што, ну, просто такая мікравібрацыя, карацей, адбываецца, ён рэжа лепей. І гэтая частота яшчэ, ну, тут як лорам гульні патлумачана, гэта вібраклінкі дазваляюць яшчэ нават блакаваць джедайскія мячы. Ось, то бок, ну, яны скрозь іх не прарезаюцца. Чаму гэтыя мячы потым не карыстаюцца? Ну, 10 000 гадоў прайшло, тэхналогіі забытыя, вось гэта ўсё. Конституцыя. Ціртхі не прыходзіла. Не памятаю. Учора ж зноў жа у нас быў каап, а ў каапах вельмі складана сачыць за чатам, асабліва як яно ў мяне зроблена, гэта прям немагчыма. Ну, не то, каб немагчыма, просто складана. Дефлектары. Ладно, халера з ім. Я магу зламаць гэта? Emergency lockdown is in effect. Turbolifts have been sealed to contain the emergency lockdown is in effect. Turbolifts have been Патрэбна ўручную адкрываць з іншага боку. Ну, Біблія вельмі па-фантазійнаму, я скажу. Ай-яй-яй, яны нормально так накидываюць мне. Что у меня там яшчэ? Так. Power attack. Мы, конечно, вернемся назад и просто полечимся у гэтым у бакце той. Альбо яна, як там, колта. Что цікаво, мы, по сутнасці, як бы хоць і консул, ну, гуня, отпусти мяне. Цікаво, мне, карці, гуня не отпускае. Я не могу сысці з месца. Ну? Я ўсё... Чат, я захрас. Я засофтлочу гуню. Я не жартую, я типу сысці не могу. А, вось. А чаму ВСД не працуе? А, я, падаецца, ведаю чаму. Там, небось, я Alt-Shift нейко натисну. Блин, придется табнуться, чат. Давайте. Зноў, оп. Хоть бы гуня... и все, гуня висит... Ну, типа, я не могу рухаться, ВСД не працуе. Вам зависло, и мне зависло, короче, я зараз перезапишу гуню просто. Выглядае як стрымерскія пакуты. Ды галоўнае для мяне яна, ну, дагэтуль гулялася нармальна.
То бок, ну канкрэтна гуляцца ў яе было ок. Просто вось зараз пачынаюцца тэхнічныя праблемы. Я браў кубікавы клинок, но нешта такое. Я не ведаю як, але я правёў атаку, кубічную атаку правёў. А, пачакайце, у нас рэгенерацыя моцная даволі. То просто калі паглядзець управа, мне здароўе там уже нормально адрэгенеравала. Я пакуль туды-сюды бегаць буду, можа і не мае сэнсу, то асабліва. Лячэнне. Оп. Хутенькая. Это ўсё з-за жаночых персонажаў. Занадта шмат полігонаў на іх ідзе, відэакартка не вытрымлівае. Мне просто відэакартка памацней патрэбна, я зразумеў. Ну, дарэчы, наконт тэхнічных праблем, я памятаю, калі я гуляў, у мяне было шмат за гэтай гульнёй тэхнічных праблем. Ну, канкрэтна з другой часткай. З першай было менш, але таксама былі. Так, крыт. Ось так зробимо. Опаньки. Давайте-ка спробуем туды крыт так само. Я нейкі high resolution patch поставіў? Не-не-не, гэта прям як ёсць, як яна ў стыме ёсць, як прадаецца, такая яна і ёсць. Усё. Гульня зноў павісла. Ну, типа, я не магу рухацца. Я просто не могу контролировать персонажа. У меня быццам бы клавиатура игноруется полностью. Ну як полностью? Escape працуе, а вось VSD не працуе. Божик, ну божик. Одна бойка и вось такая вось хрень. Давайте лазер. До речі, он падаецца памацней, чым тое, што у мяне ёсць, не? 1.10 1.7, ага. Ну ладно, не, давайте карацей с мячом застанемся. На Bridge Constructor Portal отправляется 10 тысяч, дякую вялікія. Вертикальную синхронизацию поставить. Так, не, почекай, вертикальная синхронизация, она альбо есть, альбо нема. Ты, може, имел на увазе обновление экрана? Так, давайте-ка. Яшчэ захаванне. У вас подвисло, не хвалюйтесь. Просто у вас подвисло. Зараз. Ну, на захаванні. Так, давайте. Ну, просто 59, короче, обновление экрана. Это минимальное, какое я могу поставить. Загружаемся назад. Просто як бы худ, ну, інтэрфейс, у меня ж нічога не лагае, у меня толькі зараз пачало адваливацца, што я персонажам кіраваць не магу, у меня VSD не працуе, а гэта асноўныя тып кнопкі ў гульні. Альбо яшчэ можна бегаць як у WoW левай і правай кнопкай мышы адначасова. То бок націскаеш две кнопкі мышы і бегаеш, і вось яны таксама не працуюць. Так, мапу мы часткова ўжо адкрылі. Просовываемся далей. Блин, реально тут уже просто у всех перебили. Броня для дроидов. This is the exit, but it is sealed. Strange. In my visions it was open. Я со мной можа размаўляць на дыстанцыі. Это выход, ён запечатаны дзіўна, але маіх прадбачаннях ён быў адчынены. Я? Толькі цішыня. Шукаем спосаб, як адкрыць. Адзіно, што не адчыніўся, лічуючы абставіны. Магчыма, павінен быць спосаб адчыніць яе праз нейкі тэрмінал.
Дзіўна, я думаў, што вы прям раскруціце просто літаральна за першыя 5 хвілін. Я можа занадта гэта складана раблю ўсё ж такі. Дагэтуль я прытрымліваў, просто накідваў падкасе, але ну падказачкі спецыяльна, каб у мяне быў час. Ось я просто баяўся, калі занадта шмат дам, то вы адразу разбярэцеся. Могу порадить запустить гульню ў рэжыме сумясцімасці са старой віндой. Можа быць, але я думаю, што на захоп гэта не паўплывае. Я вам накину... Ладно, халер з ім, яшчэ одна падказка, трымаеце карацей. Хаця не, в прынцыпе, вы даеце нарады, нормально, вы дабярэцеся, нормально, яшчэ ў панядзелак грам на іншую падказку. Мне, можа быць, і сёння раскруціцца. В прынцыпе, я просто думаю, мне, ведаеце, праблема, дэмная праблема, тыпу, ты павінен падштурхоўваць, але не даваць адказаў. Так? Ось, і лішні раз падказкі лепей не даваць, таму што, я думаю, вы і так нормально ідзеце. Вы прям добра ідзеце, ўсё роўна. Ужо ўсё значна бліжэй, чым было дагэтуль. Ну там, акрамя рэдкіх выпадкаў. Патлумачыце Ольвіну. Я ўжо тлумачыў, што так гэта будзе працаваць і далей. Я не паўтараюся, я нават тлумачыць не буду. Гэта ваша задача тлумачыць астатнім, што адбываецца. Ось. Вось, чатка. Тлумачце, карацей. Я гэтага не буду рабіць, я спецыяльна гэта пакіну для вас. Так, запісы бяспекі. Правяраем. Голая арыентацыя па Пірагусу. Especially you, Corda. Listen up, because I'm not gonna say this again. The next one of you Juma heads to try and smuggle a blaster, or so help me, any sort of military-grade frag weapons into my facility is gonna take a long walk out the airlock. Why? Because in case you forgot, Paragian fuel explodes at high temperatures. That's what blasted that chunk out of Paragus 2 and created this asteroid field. So if I catch any of you with anything other than sonic charges or mining lasers, I'll burn you and your contract. Security out. Карацей, глядзіце, вельмі небяспечна карыстацца хоць любой, хоць любой зброяй тут, альбо штосьці, што там стварае хоць какую-небудзь іскру тут, таму што Пірагус, планета, сама вельмі выбуховая па сутнасці. Гэта дзюрка ў планеце, якую вы не бачылі у катсцэне, таму што я вам расказваў, як яна выглядае. Па сутнасці, частка планеты выбухнула, таму што вельмі лёгка выбухае па сутнасці ўсё. Ну, тыпу, там это паліва знаходзіцца. І паліва, яны па сутнасці здабываюць паліва ў гэтым ланцугу астэроідаў, які быў створаны пасля знішчэння паловы планеты. Таму, па сутнасці, здабыча ідзе асцярожна і вельмі абмежаваныя інструменты, якія ёсць. Ось, добра. Так, справаздачы. According to one of the miners, it was because one of the sonic charges went off prematurely. And like before, it was one set by a mining droid. The three idiots were grouped so close to the charge, it might as well have been a grenade going off. The blast turned their bones to dust. The blast wrecked the internal components of the droid that set the charge, though, so we can't even dissect it to see what happened. I don't like what's going on here. Ever since that Jedi showed up, things are getting worse. It's not just Corda and his miners, or the fights, but now the droids are acting crazy. If we don't find what's causing this, or who, this facility is going to be space dust by the time the next Telos freighter arrives. Так.
Добра, па сутнасці інфармацыя шмат ён не даў, ну, але нешта перашкаджае на станцыі. Я ўпэўнены, што гэта адзін з дроідаў забойцаў, карацей, просто тут. So, А што з you're in дроідамі? maintenance. Then maybe you can tell me what's going on with these droids. Sir, I don't know. It's like their behavior cores are undergoing binary decay, but I can't find the source. This shouldn't be happening. Well, that's reassuring. It isn't happening. So the next time we nearly have a breach in the ventilation tunnels, I could just close my eyes and pretend it's my imagination. You better give me some answers. I want to know the damage these droids can do if they start mining us instead of asteroid rock. Sir, these droids aren't combat models. Their mining lasers are weaker and less accurate than blasters. I doubt those droids could even hit one of us. Are you blind? What about the miners in Medbay? It's sabotage, and it started right after the commander said we weren't going to sell the Jedi to the exchange. So I want you to find out how these droids are being sabotaged. That'll tell me who's trying to clear a path to get that Jedi off the facility and stop him. In the meantime, make sure the security's armed with all the ion and sonic charges you can find. If those droids start coming after me, I'm gonna need more than low-grade mining lasers to take them down. Clear? Yes, sir. Maintenance control out. Idiot. Карацей, што цікавага. Яны збіраліся прадаць спачатку нас джедая абмену Exchange, я не памятаю, гэта нейкая фракцыя. Чамусьці назва мне знаёмая, але я не памятаю, што за яна. Яны спрабавалі нас прадаць, але ў выніку адмовіліся, і пасля гэтага пачаліся сабатажы іх дроідаў шахцёрскіх. Я так думаю, што вось гэты дроід забойца дзесь тут на станцыі і поўнасцю пакрыху знішчыў усю станцыю. Так. Што-небудзь яшчэ? I installed an override switch to shut down any droids on this level, just in case someone locks me out of the administration console. As added insurance, I tied the override switch into the circuit to the holding cell door. It'll make sure it can only be opened if all droids in the level are shut down. I doubt Corda or any of his men have the skill to pull off something like this, but I'm not taking any chances while we're sitting in the middle of this asteroid minefield. Whoever's responsible won't be able to have the droids rescue him after I lock him up. Nothing will cut through that door. He'll be trapped. Крымінальная арганізацыя актыўная з 4000 ББІ. Я не ведаю, што за эпохі, гэта я не вельмі разбіраюся. Я, можа быць, дарэчы, наконт 10 000 гадоў трошкі памыліўся, але там гаворка пра тое, што прайшло 1000 гадоў перад тым, як пачаліся падзеі фільма ўвогуле. Аборт у Польшчы. Ладно, не буду нічога казаць на канал. А то я, зараз раскідаюся падказкамі. Мне просто падабаецца, што вы набліжаецеся. Я сам хайпую. I secured the stealth field generator inside one of the footlockers in the security storage room. If I have the specs right, the interface field should be effective against the droid's sensors. All I need to do is equip the belt and some skill with stealth in order to use it. As long as I don't get too close to the droids, they shouldn't detect me. If any more droids start malfunctioning, the belt should buy me enough time to get to the override switch I set up in the communications blister console. I'd rather shut them down than destroy them. I want to find out how these droids are being sabotaged, maybe even turn them against whoever's sabotaging them. То бок дабітвыя праявінне. Ну тады атрымліваецца, што гэта 4000 гадоў да Старая Рэспубліка, 4000 гадоў да падзеі фільмаў, правильно? Так. Камеры. Это мы ў галоўным. Ох, там ажно 3. Камунікацыйныя. Опанькі, жывы чэл. У шахцёрскія туннелі. Добра. Па сутнасці мы просто падсабралі інфармацыю, але інфармацыя такая, абмежаваная вельмі. Будьце асцярожны, наперадзе шмат энергіі. Але яна не зыходзіць ад таго, што жыве. Калі ты не можаш адчуць іх, працягніся, адрынь свой зрок. Адрынь тое, што бачыш, і замест гэтага
дацягніся да сваіх адчуванняў. Ну і вось тое, што мы праз камеру бачылі. Ah, you can. Ты можаш іх адчуваць. The droids you cannot perceive, but the small Дроідаў ты не можаш пабачыць, але маленькія змены ў энергіі, гэта ты можаш адчуць. echoing outward. Яно даецца рэхам на вонкі. У нас зараз атрымалі сілу прадбачання. Калі яна триггерыцца, вам лепей захаваць сваю гульню. Цікава, окей. Опанькі. Іонная граната раз у адзін бок, і потым кідаемся ў другі бок. You hear it. It is fate, but it is. Ты адчуваеш, яно тут. Яно слабое, але яно тут. Што адбываецца? It is the force. You Сілу ты адчуваеш. It has not been so long as for you to forget. Так. Дзіўна, што ты так хутка забылася. Але такое адчуванне, што яно прыходзіць з вельмі далёкай, з вялікай далечыні. Listen. Feel it echoing within you. Come. I shall guide you down the familiar paths. You will need it if we are to survive and escape this place. Так. Ту-тру-ту-тум. Добренька. Атрыманне досвіду пакраху будзе вяртаць ваше спалучэнне з сілай. Ну ідзіце ў экран левелапа. Добра. Это мы зробім па сабойкі. Давайте яшчэ, ось. Такі удары. Нормально. Пасля кожнай бойкі ты будзеш ламацца? Божухна. Гульня. Галоўнае, я магу карыстацца гэтым самым мышкай і магу перасоўвацца. Але вось, тыпу, ўсё. Галоўнае, ўлева-права працуе, а ўперад-назад не працуе. Ачмурэнна. Гульня. Што ж ты так крывавата працуеш, а? Давайте хотя бы опронемся. Может быть, что-нибудь там у нас пояс есть. Генератор остался. Виброклинок. У нас ничего нема. Гранаты, медпаки. Добро. Level up. Адчуванне да сілы і прафесіянал беззбройнага бою. Добра. Перакананне, вядома, мы ж будзем бардам. Што вы думалі? Уважлівасць і карыстанне камп'ютарамі не падвышаецца. Бяспека не падвысіць. Лячэнне давайте вось сюды закідаем пунктаў. Сілы. О! А лячэнне недаступна. Чаму? Патрабуе 6-й ўзровень. Добра, лечыцца пакуль нельга. Аура сілы. Нам дадаткова плюс 2 да абароне і ўсім спадбраскам. Цягнецца 20 секунд. Паскарэнне. Яшчэ 2 абароны. Але абмежавана бранёю, так? А яно ўсё абмежавана бранёю. Эта сила падвышае фізічныя атрыбуты і спасбразкі джедая і ўсёй парты на 2. Цягнецца 20 секунд. Ну, па сутнасці на бойку накладваць. Універсальная сила. Абараняе усіле і блакуе 6 першых пашкоджанняў на 120 секунд. Добра. Паўплываць на розум. О, я жадаю, гэта карацей у перамовах можна ўплываць на кагосьці сілай, тыпу, гэта не тыя дроіды, якіх вы шукаеце. Хай гэты бард перакіне нагу на нагу, асноўны інстынкт пачынаецца. Не. Мы гэта. Нам просто зручна так. Нам знато горачам, просто ждаем это. Цёмная сила, шок. Давайте карацей вось гэта перакананне універсальнае. Уплываць на розум. Толькі галоўны персонаж можа яго мацаваць, таму якая розніца, правильно? Адзінае, што бесіць
Гэта тое, што вось падвісае так. Давайте-ка захаваемся. Мне просто падаецца так пасля кожнай бойкі прыйдзецца рабіць. Графіка, пашырэнне... А, можна толькі ў галоўным меню. Добра, зразумеў. Ідзем у галоўнае меню, загружаемся. Адрамантуецца ж, правильно? А, ну ўсё просто. Мы, карацей, пасля кожнай бойкі будзем просто, типу, выходзіць-заходзіць. Все. Нормально. Можем гуляць. Усяго-то патрэбна кожную бойку гэта рабіць. Ну, разумееце, так? Нейкі быццам бы спідранерствам займаюся. Наколькі фантазійна для мяне гучыць хімія, зусім не фантазійна. По элементах уже просто пайшлі хімічных, так, я бачу. Так, ёсць. Не-не-не, захавацца спачатку. Перезаходзім, загрузіцца. Ну, бачыце, як будзе ўсё просто па бойках. Блин, яшчэ вораг. Кожны вораг это праблема, на мой погляд. Прям праблема. А там яшчэ адзін ёсць, па нас страляе. Ухіліліся нават ад атакі. Оп. Реально, прям кожная бойка 100%. Просто 100% зависаем вось так. Усяго-то патрэбна рабіць гэта кожную бойку. Чат. Я не ведаю, это можа быць уплыў ОБС. Ну, такое можа быць. То бок, я ўжо тлумачыў, што час ад часу са старымі гульнямі, карацей, ты заўсёды не ведаеш, ніколі не ведаеш просто. Могуць быць абсалютна дзіўныя штукі і абсалютна звычайныя рэчы, якія павінны працаваць, яны не працуюць. Вось. Зараз нават і не табнуцца і не праверыць, не пагугліць штосьці ў інтэрнэце. Да, не трапіў ніводнай атакай. Опанькі. Вы бачылі гэты паркур? Ну так. Эх. Арктанч Стурдумс. Ну-ка, що гэта такое? Мне цікава. Алло, дзе стрым? Ну добра, што, дарэчы, у вас не падвісае, падаецца. Калі што у вас падвісне, абавязкова кажыце, бо я лёгка магу гэта прапусціць. Я проста зацікаўлены яшчэ сачу за тым, як вы падбіраеце. Нам патрэбны код, каб адключыць локдаун. А у нас няма такога. Пашукаць нейкія переключэння. Переключальнік, оп. Усё. Павінна адкрыць праход далей. Але тут ёсць праходы, каб вы разумелі, вось яны там яшчэ туннелі дадатковыя. Трэба пераглядзець. Падвісае жорстка? А, ну я бачу. А, божухна. Ну гэта ж немагчыма. Ніхто ж монстр не глядзіць. Не падвісае. Ну, я калі глядзеў, так... Ну, я ж кідаю толькі позірк на кароткі момант, яна выглядае нармальна.
А, ну так, капзда. Это просто чат, это просто немагчыма. Я тепер запишу гульню. Праблема, я кажу, я ж не бачу яго. Ну, типу, я яго не бачу. Типу, мне патрэбна разгарнуць галаву, і з-за таго, што я яшчэ па менюшкам там актыўна пераключаюся, я гэта ні халер не бачу. Зірнеш, калі глядзець цягам типу секунды, то можа спакойна трапіць на ум, калі ўсё нармальна падаецца. На X3 паглядзім потым, так. Так, гэта не адчыніць. А, ўсё яшчэ... Божух на чат. Это ж немагчыма глядзець. Давайте што-небудзь іншае запусцім, таму што гэта капзда. Ну, тыпу, я не ведаю, што мне за гэтай гульнёй рабіць, каб яна нармальна для вас захоплівалася. Мне... Просто тут няма опцыі, тыпу, у акне. Давайте сумяшчэнне паспрабую. Ну, каб з гэтым самым. Просто у мяне это не мае ніякай праблемы, разумееце? Праблема ў захопе. Гульня запускаецца нармальна абсалютна. Яна ў парадку ідзе. Калі вы будзеце набудзьце сабе, будзе ў парадку. Так, зараз я правлю на працоўны стол. Так, налады. Калі зараз не дапаможа, то мы просто што-небудзь іншае запусцім, бо гэта... Я выбачаюся, тыпу, гэта прям не. Рулетка пачакае яшчэ, можа... Ну, зараз яшчэ пакупаюся і праз механік 10 запушчу. Блин, это не то я раблю. Шукаю локальные файлы. Так, сумяшальность. У сумяшальности з Windows XP Service Pack 3. Ок. Ок. И ад гэтага самага. Не, ад администратора пакуль не будем запускать. Небяспечна. Ага, яна патрабуе стыма. Без стыма напрамую не запусціць. На Don't Start Together отправляется 9500, дзякуй вялікі. І яшчэ 9500. І яшчэ 9500. А зараз гульня ўвогуле не захопліваецца. Вітаю, Волчара, вітаночки. На Don't Start Together яшчэ 9500 адпраўляецца, дзякуй вялікі. Карацей, гэта не працуе. Сумяшальнасць толькі ламае адлюстраванне поўнасцю, прям у ноль, абсалютна. Зараз праверу, перазапушчу па новай. А вось, то бок працуе, так? Давайте паспрабуем ад адміністратара запусціць яшчэ. Дзе там? Запускайце як адміністратара. Вось, ёсць. Тырк, тырк. Правераем. А вам увогуле не... Праз адміністратара таксама захоп ламаецца. Поўнасцю ў ноль. Тыпа няма. Стрым псіхічнага чаціку, ну... Вы тут галоўныя героі, я бачу.
Так, чат, карацей, я не бачу спосаба, як выратаваць захоп, і плюс яшчэ ёсць, мне патрэбна загружацца пасля кожнай бойкі, інакш гульня ламае перасоўванне просто, ну, рэальна немагчыма перасоўвацца абсалютна. Я прапаную мы што-небудзь іншае пагуляем, таму што, ну, просто, ну, я не думаю, што я змагу гэта выправіць. Тыпу, у мяне дзве праблемы адначасова, каб яно комфортна было пагуляць. Ось, альбо шукаць яшчэ нейкія іншыя крамы, спрабаваць розныя, можа быць, там йо-хо-хо крамы глядзець яшчэ, ну, вось такое. Давай, Голливуд. Зараз я яшчэ падумаю. Я яшчэ зараз падумаю, я хутчэй за ўсё запушчу тое, што нават у спісе няма, што-небудзь гэткае, што вы не чакаеце. Спецыяльна проста, каб вы не чакалі. Можа быць, дэмку якую паглядзім. Можем, дарэчы, запусціць реплейст. Я яго не спампоўваў, але мы можем... ну вось Аржын напісала реплейст. Вось. Можем яго трошки патыркаць. Бо я не тырку. Хаця, можа быць, вам не хочацца у мяне, ну, тыпу, спойлераў чапляць зараз. Так. Сапёр, ну, гэтага вы дакладна не будзеце чакаць. Так, добраненька, давайте зараз рулетку, таму што ўсё роўна у нас перапынак невялічкі. Вось. Дзе моя рулетка? Рулетка, з'явіся. Хей, спиннер. Ну. Хей, спиннер. Ось, ёсць. Так. Нормально ўсё, заявілася. Я ўжо пачаў пераймацца, што ўвогуле захоп не працуе. Нормально. Зламалі захоп цалкам. Так. Забіраю гульні. Гэта нагадваю, што мы вызначаем, што мы будзем гуляць у чацвер. Так, і мне гэта патрэбна было пачысціць гэтае кола, то яно там неправільна будзе паказваць. Вось так. Так. І вось такі колер абяром. Прыбіраю зараз са спісу у нас... Я загадкава маўчу так. У гэтым сэнс велікодкі, і гэта... Вы зараз удзельнічаеце ў туторыяле велікодкі, скажем так. Ось. Таму што... Я назову, тыпу, две тэмы асноўныя, якія будуць. Гэта праца чата, праца камандай, то бок, ну, як бы разлік на тое, што вы будзеце рабіць. Гэта магчыма рабіць паадзінцы, але разлічана на ваш агульны розум чата, як вас, як групы, так? Доступ да гэтага маюць усе, ніякі не абмежаваны. І, па сутнасці, усе веды, якія вы збіраеце, гэта вашыя веды. Яны мне не належаць. Я толькі арбітр, які сочыць за тым, каб, ну, тыпу, калі будуць нейкія праблемы. Вось. І ўсё. Але у вас усё як бы ёсць на руках, я толькі вас крыху падштурхоўваю зараз. І ўсё. І гэта і ёсць туторыял як бы велікодкі. Да, вы психічны вулік. Ну, па сутнасці так. То бок разлік, што вы будзеце гэта самастойна, таму я спецыяльна адказваюся. Усе падказкі называюць толькі адзін раз. Калі вы іх неправільна запомнілі, запісалі што-небудзь, ну, ідзе не так, то гэта як бы вы. Гэта вы адказаны за гэта, не я. Я тут выключна, ну, выконваю такую функцыю арбітра. Раюць абмежаваць кадры да 60 ці нават 45. Можна паспрабаваць захоп праз дисплей capture. Можна паспрабаваць праз дисплей capture. Просто справа ў тым, што бойка-то ўсё роўна прерываецца. Турбаем. Ну, тыпу, мне ўсё роўна патрэбна пасля кожнай бойкі, я вось гэта раблю, тыпу, тык-тык-тык-тык-тык, захавацца, выйсці, загрузіцца. Хаця, можа быць, гэта і абмежаваннем кадраў. Але як абмежаваць кадры, дарэчы? Типу, ну як? Я і так зрабіў, каб яно было 59 Гц абнаўлення экрана. Вось, гэта не абмежаванне кадраў, але просто, типу, ці магу я абмежаваць іх неяк па-іншаму.
Так, шукаю наші яшчэ капы. Мы зараз, добра, калі ёсць ідэя, высінка няма, там няма. Ну, на ладах я не бачыў. Там вельмі абмежаваны налад. Там усяго 3 опцыі, якія можна тыркнуць і ўсё. Ну, там вельмі абмежавана. Зараз я вярнуся, мы паспрабуем яшчэ адзін раунд, таму што гэта нешта прям дрэнна працую. Так, дзе Рымволт яшчэ застаўся. І ўсё, падаецца, так? Падаецца, што ўсё. Добра, перамешваем. Паехалі. The Last of Us 2 у нас перамагае. І ў чацвер мы будзем праходзіць The Last of Us. Трэба PlayStation расчехліць. Літаральна сёння Ashen закінула на The Last of Us, сколькі там, 10 000. Ось, і сёння жа яна перамагае. Так, добренька, добренька. Нечакана, нечакана. Зараз я сабе запишу яе. The Last of Us забираю назву и записываю себе. Так. Докладно, как было. Повинно быть 10 000. The Last of Us 10 000. Пум. Пум. Опаньки. 17 у нас сёння. Пераможца. І нагадваю, што у нас таксама будзе вылетаць тады гульня, старая гульня, так кожны раз, калі мы галасуем, то кожны раз у нас будзе і гульня вылетаць. Зараз я вам пераключу экран, на якім нічога няма. І зараз прыбіраем яшчэ і старую гульню у нас. Вылетае у нас спілункі. Апошні раз за іх галасавалі 149 дзён таму, і пункты Мафіі 23 былі 10 000 было адпраўлена на XCOM 2. Ажно 10 000, зараз XCOM 2 у нас раптоўна падрос. У ідэале зараз у нас павінна быць унізе не застацца гулень, але ёсць яшчэ гульні, якія з'явяцца на наступным тыдні, таму гэты спіс яшчэ будзе абнаўляцца. Можа быць, я за гэтыя выходныя зраблю штосьці, што дадасць, скажем так, ну вось, no games found. Добра, я можа быць сабе, я можа зраблю нейкае паляпшэнне, каб мы абмяркоўвалі, я, дарэчы, мне з головы вылецела, нейкая прапанова мне даволі спадабалася, трэба будзе дадаць, можа быць, у каманду, столькі ўсяго, трэба заметкі сабе рабіць, нататачкі якія, бо ў мяне, я не паспяваю запамінаць гэта ўсё і занадта шмат мелкага. Вось, шмат чаго ёсць палепшыць, да чаго рукі дабіраюцца, да такой дабіраюцца. Мы зараз паспрабуем яшчэ адзін раунд дадзім Star Wars'ам, бо шкада трохі, я сёння іх набыў, ну не сёння, учора. І трошки шкада, што... Ну, у меня першая частка была набыта ў Steam ўжо даўно, і з ёй было даўно ўжо ўсё ў парадку, але вось другая мне не была набыта. І вось з ёй нейкая тэхнічная у мяне праблемкі. Запускаю я па-нова і паспрабуем зараз у наладах нешта накалупаць. Паглядзім. Я аднайшоў ролик па наладах гульні першай часткі, праўда, на 10 хвілін, каб яна працавала з OBS. Ну, просто вось. Ну, не, давай тады, ну, раз гэта пераможца, то давай паспрабуем неяк дакалупаць на ёй. Усё ж такі шмат пунктаў было аддано, і мне шкада трошкі, што такая хрень атрымліваецца. Так, пакуль не загружаемся. Я не ведаю, бачна вам, не бачна? Ні халеры вам не паказваецца. А чаму не паказваецца? Я ж нічога не змяніў зараз. Так. Просто ён як бы працуе, як вы бачылі, чыста тэхнічна, як бы ёсць. Усё, мне стаіць з адміністратарам, я не зняў яшчэ сумяшчальнасць. На Nancy Drew адправіцца яшчэ 10 000, дзякуй вялікі. І яшчэ 10 000, ні халеры сабе, дзякуй вялікі, Вулчара, дзякуй вялікі. І яшчэ 10 000. Вулчара просто з нагі улятае.
Так, а чому вам не показується і зараз нічого? А, ось з'явилося. Добре. Налади, показую. Геймплей. Просто показую, що він є. Тут у нас няма нічого. Є аўталавілапы, аглядаць тым самым мышкай, перасоўванне ў бойцы, налады мышкі, налады клавіатуры. Так. Далей. Што за фідбэк? Ну добра, гэта ухта, графіка. Тені, гэта самая трава, эфекты сілы. Пашыраная, высокая графіка, анізатропія. Вось вертыкальная синхронізацыя. Знайшоў, адключыў. Так. Далей. Ідзем. Пашырэнне экрана 2560 на 1440 і 59 Гц. Гэта аднаўленне экрана, але не абавязкова фреймрейт. Папярэджваю. Ось такая штука. Окей. Працягвайце. Ну што, паглядзім, зараз будзе падвісаць ці не. Бойку гэта, конечно, не выправіць, але хаця бы у вас, каб завісона не было. Я бегаю по калідору просто. Ну, пакуль падвісона няма, правильно? Опаньки. Это что? Ось. Ну все, нормально, можем бегать. Это я там просто захрас об нешта. Добра. Не подвисае, як мінімум, у вас. Ужо не блага. Але будзе падвісаць у мяне ўсё ж таки. Пасля боек. Буду ператыркивать. Абмежаваннямі колькасці кадраў. А як абмежаваць колькасць кадраў? Ось тыпу як? Тут жа няма. Ну, ці ёсць нейкія налады для гульні? Тыпу запусціць каманднай стракі, там ось гэта ўсё. Ці існуе такое? Чакайце-ка, яна не агрэсіўная. У яго ўсё яшчэ ёсць энергія, але з галоўнай кансолі не атрымлівае сігнала. Добра. Агледзець яго ядро. Былі даданы пэўныя мадыфікацыі да яго вокабулятара. Добра. Апошнія каманды. Такое адчуванне, што яго шахцёрскія пратаколы былі пераключаны на здабычу любой арганікі і любых неаўтарызаваных дроідаў у будынку, ну, на тэрыторыі. А ў гэтым выпадку... Ага, ну і ўсё, за гэта налады ўсіх і... Так. Абараняць арганіку. Добра. І ўсё. Я не буду зламываць яго, я просто переключу яго на свой бок. Вось, няхай абараняюць арганіку. Не, вісінкі я ўжо адключыў. Зараз паўдзельнічаем у бойцы і паглядзім. Ну, можа быць гэта ўсё адрамантавалася літаральна вісінкам. Просто калі так, то цудоўна, таму што дагэтуль было трошки фруструюча. Яно і вам нармальна не паказвае, і ладно, што мне бойка не працуе. Я як бы яшчэ перажыву, але тое, што я не магу сачыць, як у вас там у гуле паказацца, я калі пабачыў, як гэта у вас выглядае, гэта просто жесть. Яго думкі складана прачытаць, і яшчэ жывыя засталіся. But you have nothing to fear from this one.
and he might yet prove useful. Чат я вам накинуў, ладно, я не вытрымаў, карацей, падказка, яшчэ одна падказка. Адна з каманд у ангельскім варыянце пачынаецца на S. Nice outfit. What, you miners change regulation uniforms while I've been in here? Так. Падколвае адразу, во што уніформы змяніліся, пакуль я быў тут. Кто ты такі? Atten Rand. Excuse me if I don't shake hands. The field only causes mild electrical burns. Ён ўсё жартуе, жартікі жартуе, ён не магу паціснуць табе рукі, клічце яго Этан Рэнд. Так. Можешь патлумачыць, чаму тебе тут закрылі? Security claimed I violated some trumped-up regulation or another. Take it up with them if you want. But they stopped listening to me shortly before they stopped feeding me. Now that's criminal. Яны, карацей, ён не ведае, што адбываецца навокал. Ён не ведае, што ў мінус усе проста на станцыі жывых уже не засталося. Ён парушыў нейкія установы гэтага і шахцёрскай, карацей, базы, гэтай базы, і яны перасталі яго слухаць, а потым перасталі яго карміць, ён проста не ведае, што ўсіх забілі. Што гэта за месца? Oh, you mean you didn't come here on purpose? Чаго мы бегаем у піжамцы і кедзіках, у нас, на жаль, вопраткі няма. The Paragus mining facility. The only supplier of shipping-grade engine fuel to this corner of the galaxy. Paragus fuel plays havoc with engines, but it gets the job done. As long as you don't mind the toxic byproducts and trying to mine it without blowing yourself up. Добра, ну, па сутнасці, ён ведае, хаця бы ведае, дзе мы знаходзімся, і ведае больш, чым мы. Ведае пра тое, што вельмі небяспечнае паліва, і гэта адзінае месца, дзе, па сутнасці, у гэтай частцы галактыкі гэта адзінае месца, дзе можна здабываць паліва, хоць оно і вельмі нестабільнае, але ўсё ж такі працуе. Гэта я падтлумачу мегапазерскі, пачынаецца на літару S. Так. Ну, мы ведаем пра падрывы, давайте спытаем яго. Одна протоновая торпеда і альбо неудалы выстрел з бластера, і ўсё падравецца. Окей. Наколькі вялікі выбух? Ну вось, паладзін зразумеў. Жартую, конечно. You know the planet with the exposed core you saw flying in? That hole was caused by the first mining station that tried to siphon fuel off the planet. Blew a whole chunk out of the planet and set it drifting out here in a big clump of fuel-cooled asteroids. So the miners drill the asteroids now, not the planet's surface. That's why they don't allow blasters here. Can't trust a miner jumped up on Juma Juice not to fire one stray shot that'll turn the entire colony into a thermal detonator. Добра, тут прыкладаецца якраз такі, што планета выбухнула з-за таго, што першую станцыю яны ўсталявалі на паверхні планеты і здабывалі з-пад зямлі гэтае паліва, але ў выніку нешта пайшло не так, і яна выбухнула літаральна ўся планета. Мне падабаецца, што адзін з варыянтаў быў сасіска. Чат, это просто... Так. Гэта месца закінутае. Before or after that Jedi showed up. Either way, it's a real short story. You see, this Jedi shows up, and you know what that means. Where there's one Jedi, the Republic will soon be crawling up your ion engine in no time. О, я не ведаю, што мы Jedi. See, some of the miners get it into their ferrocrete skulls that since the Jedi's unconscious, they can collect the bounty the exchange has posted for live Jedi. Well, what passes for the law here didn't like that idea. So the two groups started fighting. Then there was some big explosion. I was sitting here for a long time. Then you showed up in your underwear and things got a lot better.
Добра. Нейтрат. Ну, давайте, протягивайте. Что? Не? Нічого не ведаю. Я нічого не ведаю. Чат, нічого не ведаю. Так, карацей, як з яго боку гэта выглядае. Было две групоўкі, якія паміж сабой не падзялілі літаральна нас, джедая. Ён не ведае, што мы джедай, але сутнасць у тым, што адна палова каманды хацела пазбавіцца, ну, тыпу, па сутнасці аддаць джедая рэспублікі, другая група хацела прадаць літаральна джедая эксченджу, ну, то бок абмену, гэта групоўка, бандыцкая групоўка. Вось. Вось, і у выніку яны пабіліся паміж сабой, гэта так з яго боку выглядала. Але вось мне падаецца, нешта тут замешаны ўсё ж такі той дроід, якога нам паказвалі ў катсцэнцы. Так. На гэтую самую узнагароду за захопленага джедая хтосьці паставіў. Чаму? Don't know much about it. Maybe the exchange wants one as a trophy, or somebody's got something against Jedi and is looking to collect. Not many Jedi left. Wouldn't surprise me if the bounty's pretty high. Так. Не толькі каб шмат джедаю засталося, мяне не здзівіла бы, калі бы кошт, ну, узнагарода была б вельмі высокай. Так. Не толькі каб шмат джедаю засталося, што з імі здарылася? The ones that weren't killed in the Jedi Civil War ended up switching off the lightsabers long ago. Word is there's not even a Jedi Council anymore, but who knows? Рады джедаяў не засталося, грамадзянская вайна джедаяў, ну, карацей, амаль няма джедаяў. Так. Гісторыя, які я чула толькі о сітках, не джедаях. Я чула чуткі наконт вайны, але вайна паміж джедаямі? Реван Малак і джедая, які прызналіся да іх да мандалорскіх войнах. Так, добра, абсолютно. Ну, мы пропустили трошки. Так, чуткі мяне не было з часу мандалорскіх войн. Што адбылося паміж Реванам і Малакам? Гэта я і так ведаю, у прынцыпе. Скажи мне, што здарылася потым. Як і ўсе сіткі, Реван і Малак змагаліся паміж сабою. А потым яны разгарнуліся ў бок джедаяў. Ну, пасля таго, як яны пачалі змагацца з джедаямі, яны ўжо потым супраць паміж сабой пачалі біцца. Сусед скаціна. Ну так, трохі напружвае, згодна. Але нешта паслабей, чым учора. Так. Чуткі былі, што Реван перамог Малака і потым вярнуўся на Карыбан, каб яднаць сіткаў супраць рэспублікі. Але, слухайце, а кананічная канцоўка, гэта ж Реван добры, правильно? Альбо не, пачакайце, ён застаецца нейтральнай у сіле. По-моему, такая штука. Тыпу, Реван бачыў цёмны бок сілы, потым светлы бок, і потым застаўся нейтральным. Так гэта на нейтральнасць у сіле, так? Гэта, ну, тыпу, пасля падзеі першай часткі, тое, што мы прапусцілі, скажем так. Вось, ну гэта я па лору, наколькі памятаю.
Добра. Так. Я чула, што Рэван выратаваў джедаю і рэспубліку. Ну, як мінімум, па... гэта самае. Перад гэтым. Ну, то бок я беру другі варыянт, таму што мне добры быў гэта самы. Добры Рэван. Там пазітыўны ён выратаваў рэспубліку. There's rumors all over space about it. All I heard was Revan returned to pay Malik back for trying to kill her in the first place. You know women. Так. Я чуў, чутак вельмі шмат. Я чуў, што Рэван адплаціў Малаку за тое, што ён паспрабаваў яе забіць. Ты ведаеш, жанчыны. Ну, калі што, Рэван кананічна жанчына, што цікава, у мяне таксама ў першай частцы быў персонаж жанчына. І гэта вельмі цікава, што у мяне кананічны персонаж па сутнасці быў створаны. Так. Як доўга ты быў у гэтай клетцы? Рэван быў... не, вось, я чуў, што яна спыніла Малыка, але ў яе не было выбару, акрамя як змагацца з ім. Well, I wasn't there, thankfully. But I heard what she was like during the Mandalorian Wars, and it sounded like she was quick to wipe out anyone who crossed her. Перша частка скончваецца на светлую канцоўку, а потым Рэван зноў схіляецца да цёмнага боку. Окей. Добра, і гэта канон. Так, мне просто падавалася, што Рэван становіцца нейтралам пасля... Ну, яна становіцца нейтралам пасля падзей, як бы, гульні. Ну, тыпу, просто разабралася са святлом, і потым з'яўляюцца рэваніты яшчэ. Просто я не ведаю, рэваніты, тыпу, гэта падзеі зараз, ну, тыпу, да, гэтай гульні, пасля гэтай гульні. Я не вельмі ўпэўненая. Не, Рэван мужчына, а гераіня другой часткі жанчына. Не, пачакай. Рэван жа кананічна... Рэван жа мужчына быў, не? Мне падавалася, Рэван кананічна мужчына. Так. Пум-пум-пум-пум-пум. Добра. У меня есть яшчэ пытанне. Look, not like your half-naked interrogation isn't a personal fantasy of mine, but... Hey, wait a minute. You're that Jedi the miners were Блін, talking я about. не зразумеў, што мы джедай, якого яны шукалі. Кшталту мы не можем нічога сказаць. Гэта не пра гульню, я зразумеў. Просто новы галоўны персонаж таксама маўчыць. А потым уже схіліўшыся да цёмнага боку, ён прыходзіць да балансу. Окей, добра. Тады я пропусціў. Ну, типу, я не той, каб прям суперлор ведаю, але я просто ведаю, што потым з'яўляюцца рэваніты, але гэта расказваецца ў ММОшцы Old Republic. Вось, ну там, типу, згадваецца гэтыя штукі. Так. Дзе ўсе? Выглядае так, што гэтае месца закінутае. Miners can't all be gone. But if they are... Look, Але калі так адбылося, слухай, выпусці мяне, я магу дапамагчы табе. I can. I've gotten out of trouble. Ну, карацей, выцягваем яго і разам будзем падарожнічаць. Пераканаце яго, зараз павядзі мне свой план, і мы зможам адсюль выбрацца. Мы барты ўвогуле. This facility isn't a military installation, which means we may have a chance. You shut down this cell security field, and I can reroute the emergency system so we can get to the hangars. We grab a ship, and then we fly out of here. Так, але, па-першае, пацыенты ў медычным адсеке былі забіты летальнай дозай медыкаментаў. Ведаеш што-небудзь пра гэта? What are you talking about?
Просто хотел доведаться, и ты ничего не So you видишь. done interrogating me, or are we gonna work together and try to get out of this mess? Так. Добре, просто випустимо його. Хрен з ним. Great. Now to business. Let's get to the command console. Ревен мужчина, вигнанниця жінчина. All right, here we are. Now, Але this ён console сказаў is set on яна. automatic hail. You may have heard it when you came. Там літаральна The сказаў asteroid ён disk яна. is constantly Ну, типу, being гэты чел. updated. So it sends out a transmission to incoming vessels so they don't get Тады, калі ён яе паспрабаваў her, там була фраза. Чаму гульня так паводзіць сябе, быццам бы гэта была жанчына? Ён ведае пра мае захаванкі ад першай часткі? Thing is, you can bounce that same transmission back to the comm here, and suddenly you've got access to the communication system from the inside. Pure Pazak. The console's ours. Now, all we need to do is reactivate the turbo lifts, cancel the emergency lockdown. Hey, Що не так? this system's been severed from the main hub after it was locked down from remote. You can't even reroute the system. It's been cut clean. Сістему повністю відключили, ми не можемо адсюль нічого зробити. Можемо ремонт який-небудь провести? No. Someone tried to lock down this whole level tight and leave us here. Trapped. Його з пам'яті недобре. Ось у чим справа. Яшчэ што-небудзь можам з гэтай кансолью зрабіць? Не атрымаецца. У нас ёсць толькі камунікацыя. Але крычаць у вакуум нам не дапаможа. Можам звязацца з шахтёрамі. Можам паспрабаваць, але шахтёры спрабавалі зловіць цябе ў пастку і, магчыма, забіць цябе, так што навошта ты жадаеш ім тэлефанаваць? Так. Давай паспрабуем звязацца хоць з кім-небудзь. Be my guest. Not much else we can do. The comm's all yours. Вітаю, друзі, вітаночки. Так, система коммуникации. З ангаром. Прием. Так. О, там робот. О, наш дроид. Вы глядите. Так, зарабі. Так, у тебя все в порядку? Я не ведаю, ён мне што кажа. Не могу перакладаць за дроидскага. Мы на ўзроўні адміністрацыі, можа, калёска адкрыць турболіфты. Так. Есть яшчэ нейкі шлях, акрамя турболіфтаў? Прикидываемся, что разумеем, что это такое. Гэта сістэма пераносу рашэнняў, як у Kingdom Come, табе нешта кажуць, ты можаш... То бок, па сутнасці, тое, што я не сказаў, не выправіў яго, гэта замацавала ў гэтым праходжанні, тыпу, кананічным зрабіла жаночы варыянт. Просто ён як бы дэфолтны, то бок, гэта ты павінен не пагаджацца з ім, каб гэта атрымаць. І ў мяне Реван была жанчына. Добра, я рызыкну. Я не ведаю, што я пагадзіўся з ім. Так не кажыць, што зараз выбухне нешта. Усё, мяне за яго пераключыла. Добра. Давай, робот. Зараз разбяромся з усім. Зламаны дроид. Ну? Я уже зламаў. Ось, і зноў я зламаў, карацей, гульню. Пу-пу-пум.
карацей, гэта не выправіла. Ну, то бок у нас просто боек не было, але мне прыйдзецца рабіць так кожны раз пасля кожнай бойкі альбо падбірання сцелаў. Так, вось он, зламаны дроид. Так, 2 дроида, я не упэўнены, дарэчы, што мы нармальна дадзім рады з імі. Я магу перапранацца падчас бойкі? Не магу падчас бойкі перапранацца. Упс. Ну давайте атаки. Стрелка. О, не холеры мы страляем. З іншага боку яны шахтёры, а не астработы. А, і ўсё, і вось я закрас. Зноў. Канец бойкі і вось каляска, вось такая штука. Паркерскага перыяда нагадвае. Я скажу, яна вельмі такая прям, ну, зорная, скажем так. Ага, трэба выбухоўка нейкая, каб адкрыць такія дзверы. Добра. Давайте, можа... Вось, апранем сабе хоць штосьці. На робота. Дефлектор. Лазер. Ну, все нормально. Остатнее там разберемся. Ну, все-таки заховаюсь. Опаньки. Мы зараз отсюда что-нибудь... О, Эбон Хок. Знаешь ли, на Оверлорд 2 отправляется 9500. И яшчэ 9500. Ну, калі взять мошку там за персонажа таго пола, якога пісаў. Ну, я зразумеў, то бок гэта... Я думаю, мошка плюс-мінус кананічная, так? Дыагностыкі пашкоджана... Так, некалькі частак былі прыбраны з кансолі, і лазерная дрэль была выкарыстана на некалькіх падсістэмах. Так, замяніць не магу, у мяне няма запчастак. А, не, пачакайце-ка, запчасткі ёсць, так? А, не, запчастак няма. Добра, патрэбна пашукаць запчасткі. Ну давай, стреляй. Чому ти в упор не можеш трапити-то? Шокове давайте. Оп. Цудовно, одного знищили одразу. Другого зараз. Шоком ще. Нормально спрацювало. І ось він быцем бы не виходить з бойки. Давайте я одну наладу такую приберу. Мне падаецца, яна можа ўплываць. Геймплей... Combat Movement. Вось, пакуль я ў бойцы, моя контроль над персонажем адключана. І, можа быць, дапаможа.
Мне подобаецца гэта заклін Пурбаі. Смешно. Nine Ravens, вітаю в чаті. Навмисно не отказываю. Навмисно не отказываю. Так, з одного позбавлюся. Опаньки. Судовно. Давай. Судовно. Не допомогло, так? Не допомогло. Придется кожен раз все ж таки заховуватися і загружатися після кожної бойки, на жаль. Біп-буп-буп. Вітаю, Лділаш, вітаночки. Вы не бачите? А что же вы мне... А, ну вы там настолько занятые, что она вот не... на чатце, что она вот не зауважили. Судовно, гульня подвисла уже который раз. Цікаво, як давно яна так. Угу, разумею. Да, блин, я думал, что отремонтовалось, не отремонтовалось, ни холеры. Вертикальная синхронизация не допомогла у Нико, так? Ну, давайте заховаемся, перезапишу гульню по новой. Вельмі яна слабо захопліваецца. Каб вы разумелі, у мяне ўсё нормально працуе. То есть прям усё, кроме бойка, неприемно, конечно, працуе, але як бы жить можно яшчэ. Хотя, конечно, хрыннейкая. Да пофиг на гульню. Я зразумеў, усё, чат знік. Это з модами так ніводнага мода не стаіць. У мяне захоп не працуе нормально. То бок, просто як гульня як ёсць, она не... При захопе яна часто зависае, просто застаецца вось адлюстраванне як ёсць, абсолютно без логікі, просто захрасае. А ось, нормально катаецца. Вось, і яшчэ пры гэтым пасля кожнай бойкі прыходзіцца загружацца, таму што персонаж не можа рухацца наперад-назад. Ось. Так, на гэтым была выбухоўка. Тун-турун, тун-турун. Я тогда, отмнивается, могу скоростать эту выбуховку вышей. И... Опаньки, понабегла. Боже, ну, боже, на их еще есть щиты. Ну у меня есть еще предметы, я новые, в принципе, ничем не допомагаю. То есть, пока я так буду стоять, мне, в принципе, зручно доволі. То есть, на тобі атака. Оп. Айнстрайкер. Шоковая рука, ось. Полепі буде. Давайте я ще шоковою рукою його. Увогуле легко. І зноў жа, вось, типу, я просто не могу рухацца нікуди, то бок гульня як бы не подвісла, гульня працуе. Я могу рухацца, я могу улево-право паварочваць камеру, дзякуючы клавіатуры. Але рухацца наперад-назад я не могу. Я могу перасоўвацца, калі я тыркну наступны прадмет, ну, аб'ект для ўзаемадзеяння. І іх навокал зараз няма, таму я просто па сутнасці закрас поўнасцю. І мне патрэбна загрузіцца. Вось, мне патрэбна загрузіцца, і тады яно адпусціць мяне. Вось такая вось хрень.
Так, і калі гэта ўсё ёсць, то тады мінай. Оп. Давай. Выбухай. О, вітаю, дроид. О, ён поўнасцю ўсё ў мінус. Яго ўжо не адрамантаваць. Камп'ютарныя, так. Добра, мы зараз, мне падаецца, яшчэ і прадметы знайшлі, якія апрануць. Пам-пам-пам. Добра, не, падаецца, не. Добра, ідзем назад. А, гэта ўжо пусты. Тум-дру-тум, тум-друм-тум. Чакайце, гэта дзверы я спрабаваў адчыніць ці не? Полностью магнитно зачиненные двери. Чекайте, что там про выбуховку было написано? Ага, нам с выбуховкой не отчинить. Мы можем заменить частку системы и отремонтовать. Все, двери у ангара отчиняются. Так, что мы можем яшчэ? Можно спайком атрымаць усю мапу ангара. Давайте. Цудоўна. Галоўная функція. Мне цікава. Просто такі поток команд. О, блін, я зрабіў памылку, я табнуўся, так? У вас хутчэй за ўсё захрасне. Я зараз зазірну, ці ёсць хтосьці адкрываў. Не, ніхто пакуль у зале славы нікога няма, чат, калі што. Пакуль ніхто не адкрыў. Просто там так шмат, што я не паспяваю, ну, тыпу, сачыць за чатам. Давайте-ка я захаваюся, потому што хутчэй за ўсё гуня захрасла, так? Так, захрасла. Добра. Зараз я перезапушчу і хутенька адыду літаральна на хвіліначку, вельмі ў туалет хочацца. Вітаю, Багема, вітаю. У нас чат прям вельмі актыўны сёння. Пакуль у пошуках. Так, гульню я перезапускаю, таму што зноў падвісла. Ёсць? А, блин. Не, я могу на паузу поставить. Добренько, зараз літаральна хвілінка я дойду і хутка вярнуся.
Так, чат, я яшчэ можа акенка закрыю, а то мне што прям зябка момант. Паладзін, ты реально. Ты вырашыў усе законы з Гаррі Поттера пераспрабаваць. Я бы не зрабіў гэта так проста. Паладзін, это было занадта відавочна, я так не рабіў. Я адразу скажу. Это было занадта, гэта першае, што прыйшло мне ў галаву, і я падумаў, што раз яно прыйшло ў галаву адразу, то гэта занадта проста. А што рабіць? Ладно, працягвай. Калі жадаеш, працягвай. Ніякіх праблем. Я не супраць. Калі табе падабаецца, калі ласка. У прынцыпе, вы прям малайцы сёння. Вы і так вельмі далёка прасунуліся. Так. Ну, тыпу, гэта прям круто. Лохомора невідавочная. Добра. Так, я открыл дверь, ці не открыл. Я переключился к этому моменту, что это фильм туалет, хотелось еще подзамерз. Так, логи ангара. Процедуры, усе, бла-бла-бла. Мапы перадаюцца з Пірагуса, каб навігаваць караблі скрозь поле астэроідаў. Вельмі небяспечная тэрыторыя. Без яе любы карабель, які будзе заходзіць на Пірагус, альбо вылятаць з яго будзе ў небяспецы быць знішчаным астэроідным полем. Перадаць іх у навігацыйны камп'ютер Эбана Хока. Доступ закрыты, пачакайце-ка. Загрузіць іх проста. Яны бясконца абнаўляюцца, захоўваць іх зараз няма сэнсу, таму што яны вельмі хутка стануць бескарыснымі. Калі я сказаў я пра словы на літару А, гэта было пра слова пасля знака ці не? Я сказаў, я не буду паўтараць гэтага самага. Ну, падказкі. Падказка была дана, ну, тыпу, як дана. Ось, то бок, калі падказку не захавалі, то гэта альбо вы па-іншаму інтэрпрэтавалі і пайшлі па іншаму шляху, такі шлях тады. Ну, тыпу, я спецыяльна не жадаю на гэта ўплываць. Я жадаю, каб гэта вы ваша як суполкі, як бы штука была. Ось. Яна спецыяльна кладзецца поўнасцю на вас, і гэта як бы не размова, скажем так, са мною, гэта размова з, скажем так, у вас унутры. Я жадаю, каб яна адбывалася. Гэта наўмысна. Так, логи ангара, процедуры, контрабанда. Cargo from the Jedi's freighter is being stored in the secure cargo hold until we can pass it through the quarantine checks. And as requested, all the programming spikes the security officers wanted confiscated have been stored there as well to prevent further system compromises. The secure cargo hold should be safe enough. If anybody wants to break into it, they'd have to blow it open with explosives. Ну, я тут уже пробіўся, гэта не праблема. Who ordered the mining droids to repair that Jedi's freighter? I come in here off the work shift and 3 of them are repairing the port stabilizers? Did I miss something? Is somebody planning a trip? Because orders were that the hangar was to be locked down ever since that Jedi arrived. Перфоратор, так, гэта перфоратор. На жаль, у мяне нешта кожны дзень зараз відруюць, прям кожны дзень. І гэта не сціхае, і суседзі проста працягваюць гэта рабіць. Так што, ну, чакаю, пакуль яны не скончаць. Таму што інакш адмяняць стрымы я не ведаю наколькі часу. Але вам яшчэ падзацішае і напружвае мяне, мне капец як напружвае. Типа месцамі яно мне прямо ў вуха свідруе. Прям жесть. І гэта ў доме, у якім я зараз патлумачу, што я расказваю.
Карацей, ну, пра дроідаў зараз вярнуся, просто патлумачу карацей. І справа ў тым, што, напрыклад, учора была прям жесть. Прям жорстка, мне прям у вуха сведравалі, і я прям вельмі напружыла. Гэта перабівала мяне на стрыме. Вось, але зараз як бы ўжо не ведаю. Это ў доме, у якім ледзь увогуле крутая каманда Тэнчык. Вось, гэта каманда, божухна каманда, гэта дом, у якім насамрэч ледзь ніколі не чуйна суседзей. Толькі вось такое можна пачуць ад суседзей, таму што сцены тут я не ведаю, з чаго яны зроблены, але яны ну не прапускаюць шум аніякі. Я не ведаю, што там, ну як яно так працуе. Вось, а наконт нехта карацей рыхтаваў карабель для вылету. Мо дом перабудоўваць у вулей. Блін, і без мяне. Усё без мяне. Я ўсё самае весёлае прапускаю, як звычайна. Looks like those droids got the vessel working again, even with all the damage it had taken. The maintenance officer still won't admit ordering them to fix it, though. Regardless, still no luck accessing the Navicomputer. It's been voice-locked. Maybe by one of the corpses we found on the ship, like the old woman. If so, that ship isn't going anywhere, unless we rip out the Navicomputer and put in a new one. If we even had one to spare. The only reason someone would lock their Navicomputer is to hide their astrogation charts. Someone didn't want us to know where that ship was going, or where it had been. Only smugglers do that, or someone with something to hide. That Jedi's got a lot of questions to answer. Карацей, гэта самае. Пакуль мы спалі, роботы поўнасцю адраментавалі цалкам карабель, нават усё акрамя камп'ютарнай навігацыі, да якога я не магу атрымаць доступу знешняга. Ён закрыты на галасавы замок. І залежыць ад голаса кагосьці з каманды карабля. Магчыма, той жанчыны, якая была трупам, калі што. Вось, яна проста абудзілася. Добра, вяртаемся. Камеры мы ўжо глядзелі, сістэма камунікацыі. Дыагностика на пашкоджаных сістэмах, давайте. Так, а мне система коммуникации из ангара недоступная. Так, добро, ладно. Команды, диагностика. Так. Доступ до системы небяспеки Пирагуса были перенакіраваны на депо палива. Так. А потом были адрэзаны лазером, то бок у паліўным депо камп'ютарны тэрмінал, з яго патрэбна ўсё рабіць. Статус систем, усё закрыто, закрыто. А можно... Так, у меня есть 2 спайка. Тогда давайте отчинить двери до депо и до ангара. Вообще, у нас только двери есть. И вы все пооткрывали. Логи я уже проверил. Камеры я проверил. Main cargo hold, security... Это что у нас? Decontamination area. Это мне был, так. Ну и ангар. В ангаре хоть кто-нибудь есть? Там я бачу бота слева, сверху. Добро. В ангар мы можем заехать уже, отрымливается, правильно? Опаньки. Яшчэ дроид. Ну, нормально. А іх абмежаваная колькасць карыстанняў ці не? Мне падавалася заўсёды, што яны абмежаваныя. Карыстанне абмежаванае. Карыстанне 10 з 10. А, не, яны скончваюцца. Так, вось гэтыя. Droid Shock Arm. Яна бясконцая. В прынцыпе, гэта ваншоты па ўсіх гэтых дроідах. Жесть просто. А, ну і ўсё. А, не, вы... О, слухайте, падаецца, адрамантавалася. Я зараз мог пасля бойкі сысці. Слухайте, мы, может быть, зараз нормально нават гуляць пачнём. Ні халеры сабе. Адзінае, што калі захрасне, ну, відэа, папярэдзіце, бо яно можа раптоўна здарыцца. Як здзяўбаў юна? Выбраваць. Блин, не. Я только сказал, что все отремонтовалось. А не холеры. Ладно. Минус бойка, минус перезагрузка.
нас там столькі ўсяго новага. Пакеты новыя. Так, што у нас? Куды-небудзь тыркнуць. Інтэрфейс аптымізацыя. Карыстанне камп'ютарамі +2. Цудоўна. Тое, што патрэбна якраз. Дэфлектар. Добра. Ну і лазеры, і ўсё астатняе. Хрен з ім. Так, і гэта паліўнае дэпо. Пачакайце-ка. А там уже мы мапу спампавалі. Так, вось она мапа поўнасцю падрабязная. Ангар. А можам улева паспрабаваць? Так, там нельга. Давайте паспробуем назад трошки з'ездзіць. Вітаю, Фэй, вітаночки. А, так, я дакладна, гэта дзверы поўнасцю заблакаваны, ніяк не адчыніць. Добра, ладно. Опанькі, як прыгожа, а тут у вас. Это, я так разумею, внутри астэроіда якраз таки комплекс здабычы ўжо паліва. Ага. Добра, было заблакавана. Нікога не бачна. Мой маленькі дроід. І вось тут павінна быць якраз таки ў гэтым дэпо да камеры. Сенсары, там міны. Добра. Валю отсюда гэта паліва. Ну, осторожней, осторожней. Добра, нешта там бачна, але мы не можам зразумець. Добра. Это вось мейнтенанс, падтрымка. Добра. Это дроідная ўваход. Ад тэрмінала гэтае поле не выключыць. Гэта значыць, што хто бы там унутры не знаходзіўся, ён адрэзаны ад ангара. Добра. Логі сістэмы. Я хотел написать «Вали», так и придется самому валить. Ну, такое жыццё, вось, складанае жыццё наше. Так, у апошні дзень серія выбухаў унутры шахцёрскай сістэмы Пірагуса. Блін, яно пралістала. Так. Хтосьці, карацей, поўнасцю хакер нейкі ўплывае. Хутчэй за ўсё дроід. Так, схемы. Так. А можна адкрыць? Мы адкрылі шлюз дадатковы. Цудоўна, праз яго можна будзе пранікнуць, можа быць, за шчыты гэтыя. Добра, камеры яшчэ. Я просто зачатку вас зачытаўся. Так, ну, ну гэта я чытаў ужо ўсё. Добра. Люк адкрыўся дзе? Эй, у сэнсе?
Добре, ми відкрили проход, але бідного дроїда просто винесло одразу. How long have you been a Jedi? Must be tough, you know. No family, no husband. Все-таки глядім котр. Так, з складанностями, але зараз трохи лепей. Як мінімум вам не підвісає, ну, більшості випадків не підвісає, але коли зависає, то повністю. Є ёсць нейкі підвісон, коли вам повністю прям зависає фризить адлюстравання, а у мяне ўсё яшчэ патрэбна перазагружаць пасля кожнай бойкі. Ну, амаль. Так. Як доўга ты была джедаем? Магчыма, складана, ні сям'і, ні мужа. Першы варыянт адказу не складаней, чым вытрымліваць твою фальшывую сімпатыю, калі ты мне глядзіш на грудзі. Першы варыянт. Другі варыянт, я не жадаю об этом размаўляць. Трэцяе, ты спробуешь меня разловать, альбо ты просто идиот. Я не жадаю об этом размаўляць. Hey, what do you know? Опаньки. A little cargo cylinder came through. Так, хтосьці з грузом прибув. Штосьці аўтаматычна прибув груз. Па-па-пам. Все дадае адчуванне працуючага недзе побач шахцёрскага дроіда. Вось літаральна яно. Але яно так кожны дзень, яно ж, ну, типу, па-за стрымом яшчэ працягваецца. І, типу, прям ідзе, ён працягвае сыдраваць яшчэ паўдні, пакуль рука не стоміцца, я так разумею. Дзіўна, што не падключыўся да нас. Калі турболіфты працуюць, то у нас павінен быць просты шлях да ангару. Яны былі закрыты ўручную. Так што я паспытала яго, каб ён адкрыў дадатковы шлюз. Wait. Don't tell me you're taking that hatch down into the mining tunnels. Are you? That explosion I heard came from below. There's probably nothing down there except superheated rock and collapsed blast tunnels. You'd be an idiot to go down there. Зноў жа, чат, як я ўжо казаў, я нічога не тлумачу таго, як штосьці працуе, я даю вам толькі падказачкі, і калі хтосьці прыходзіць у чат і пытае, гэта ваша адказнасць, дапамагчы гэтаму чалавеку разабрацца, што адбываецца. Таму што канкрэтна ў гэтым выпадку я нічога не тлумачу. Так, я вельмі цікава за вами назіраць. Просто выбачце, я пераключаюсь час часу. Так. Па-па-па-пам. Там нічога, акрамя абваленых туннеляў, а ты туды вельмі небяспечна ісці. Ён расказваў пра тое, што ты ж не шалёная, каб лезці туды ў шахцёрскі туннель. Я выбух там чуў. Нагадваю, гэта месца, дзе здабываюць вельмі нестабільнае паліва. Гуляй давай, добра, я пайшоў, все добра, буду гуляць сабе. Так, магчыма, але гэта адзіны спосаб і... О, які благародны варыянт. Давайте першы, другі варыянт. Жыццё гэтага самага джедая, гэта ахвяры і... Акрамя гэтага, хтось ж павінен выратаваць нашыя скуры тут. You're either really brave or really crazy, or both. All right, I'll try to monitor things from up here. And be careful. The only thing moving down there is likely to be mining droids, so don't be playing hero too hard. Not that I care what happens to you or anything. I just don't want to be trying to get off this rock by myself. Добра. I'll keep the comlink open. I may be able to guide you through the tunnels from up here.
Don't know if the signal will hold if you get too deep, though. Добра, мы атрымалі комлінк, і гэта дазволіць нам, па сутнасці, ён можа з намі перамаўляцца адсюль, калі штосьці здарыцца. Там ён ісці не жадае, но яго нахрен. Ён гэтага баіцца. Пакет рэфлексаў, нейронная сувязь, цудоўна. Энергетычны шчыт, цудоўна. Што-небудзь яшчэ можа? Вібраклінок, гэта у нас все ёсць, так? Добра, добра. А пакет рэфлексаў, што гэта? Рэфлексы патрабуюць Канстытуцыі 12. А, нейрамодулі патрабуюць Канстытуцыі. Блін, а я праігнараваў Канстытуцыю. Так, добра. І гэта спуск у нас уніз будзе. А там з таго боку я не прыйду, хутчэй за ўсё. Так. Док. У доках нічога няма. І гэта у нас закрытае, правильно? Emergency lockdown is in effect. Turbolifts have been sealed. Добра, не спрацуем. А, пачакайце-ка, а куды мне тады? А, вось гэтае, што... А, ўсё, знайшоў, куды бегчы. Нам бы хоць якую гэту самую вопратку знайсці, а то неяк. Што там мяне за клёнамі ўжо мяне тыркаюць. Я не за клён, я не за клён. Так, чую, але шмат статыкі. Так, перашкод шмат, магчыма, з-за выбуху. Але выглядае так, што будзе шлях скрозь дэпо Пірагуса. Калі праходы не вываліліся. Добра, нам, можа быць, можам знайсці сабе дапамогу там глыбей, але і яшчэ можа быць шмат ворагаў там. Добра, я буду асцярожнай, а калі нешта заўважу, калі нешта заўважыш, кажы мне. Добра. Нарэшце. Мы хоць апранемся як чалавек. Шахцёрская, добра, шчыты. Это што ў нас? Спецыялізацыя ў выбухоўцы дае. І гэта ўсё я не апрануў, так? Уважлівасць, воля. Давайте вось гэта пакінем. Так. І тут нават вопратка ёсць. Ён такі, о, ну і тут вопратка яшчэ была, ён такі, халера. Яшчэ энергетычны шчыт ёсць. Па-па-пам. О, там да халеры дроідаў. Вы нічога не бачыце, а да божухна. Зараз будзе. Вы не бачыце апранутую гераніну, гульня так зрабіла. Нічога, зараз. Мне проста патрэбна скончыць дыялог, я не магу захавацца падчас яго. Карацей, ён нам тлумачыць, што іх можна лёгка ў бліжняй бойцы разабраць гэтых дроідаў. Так. Добра. Захаваліся? Зараз я перазапушчу гульню, каб вам назад вярнулася.
Вось так ось і гуляем. Сёння все адваливаецца. Не, насамрэч, тыпу, было б файна, калі б яна не рабіла вось такіх прыкалдэсаў, потому што не блага гуляецца так-то. Я памятаю, што я выбіраўся з гэтага астэроіда і забіраўся ў горад, і ў горадзе я нешта закінуў. Я думаю, дарэчы, яна мне зараз бы зайшла лепей, чым тады, калі я гуляў яе, таму што я хацеў роўна... Ёсць гульня, ўсё добра. Я реально хацеў тое ж самае, што было ў першы час, але гэта літаральна іншая студыя, увогуле гульня па-іншаму адчуваецца, абсалютна. Это дзве розныя гульні. Калі першая былі BioWare, то гэта ўжо Obsidian Entertainment, і гэта просто прям розны падход да персонажаў, абсалютна. Watch where you step. I'm picking up a lot of sonic mines down there. Don't run unless you have to. It makes them harder to spot. If you have any skill with demolitions, you might be able to recover them and use them against the droids. That is, if the mines don't get you first. If you have survey gear or a safety harness, put them on. They'll make spotting and disarming the sonic charges a little easier. Давайте тоді, може... Ми просто уважливість у нас і так висока, я думаю, ми і так зауважимо. Those mining droids, especially the excavator models, are designed to arm and set sonic charges for mining. Chances are if they still had charges after they went rogue, then they may have set them to try and kill the miners. And you. If you see one of those excavators, watch out. They may use their undeployed charges as projectiles. Добре, погодимося з ними. Заховатися. Тому що зараз може вибухне нам у твар. Міна? Міна, давай. А я не можу прибрати її. У мене може нема досвіду. Так, чекайте-ка тоді. Я думав, я можу здимати такі, ні? Так, это уважливость. Так. Добре. Это за выбуховкой допоможе. И все, по сути, я не могу снять их. Так что придется просто обыходить. Ну и куда ты пошла? Ну, а вот что. Кто тебе пытал? Я за раптом пошла просто в бок, специально на мину, потому что в боку незручно было залазить у дроида. Так, я отримал дебаф и здоровье еще пошкодил. Повинна сысти. Ну, регенерация по крысе працує. Нормально. Держи мне. Так. Адремонтовать може дроид. Давайте адремонтуем, мне хай допомагає. Оптимізувати його зброю. Блін, гэта шмат буде. Блін. І все, ні, я нічого не буду робити. Я його отремонтував, але сенсу в гэтым ніякого. Я лепей сам розберуся. Так. Я просто мог бы яго, калі б я на ремонте быў сканцэнтраваны, я мог бы, конечно, шмат чаго нарабіць. Так, давайте щит поднимем, а то небеспечно нечто. Не, вы глядите, он мне что робить? Не-не-не, не забивай нас, не забивай нас. Ай-яй-яй, здоровье. Давайте медпак скористаем. Нормально, мы их перемогли как раз. Ну и зараз все просто берем, скончили бойку, перезагрузились, нормально. Компоненты розные, ось это пошкоджений дроид. Цудовно птається все. А можна, а щит він, типу, як він працює? Так. Тягнеться 200 секунд і 3 користання усього. Добре, треба у наступному боку бігче як мага хушей.
Опаньки. Вы глядите, кто там. Так, давайте ионную гранату в яго кинем. Вось, адразу, каб яго шотнуть. Вяртаемся до гэтага. Шчыт ужо знік з нас. А божух, ну там маленький дроид. Давай. Я? А можно? Ладно, сконцентруемся на великих. Мне падабаецца, як бойкі зробленыя, калі вы два персонажа на мячах змагаецеся. Потому что, по сутнасці, там вельмі так прыгожа атрымліваецца, яны реально один за одним машут мячами, бьются. Вельмі крутая анімацыя была на 2004. Прям круто. Ну, як і першая, так і другая частка, яны, по сутнасці, один той же рухавік выкарыстоўваюць. Ось, зараз гэтага дроіда яшчэ. Оу, як так-то? У сэнсе, ён ваншотіцца? Можа, мне яго здалёку патрэбна вынесці? Ну, давай. Нечто не трапляю. Давай, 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 давай. Ай-яй-яй. Не пытается зараз накидать меня. Не-не, давай без огнемета. Холера, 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 медпак. Еще один щит. Я что мне не пошасило, я в уголь не трапил ни во что. Опаньки. Щит. Ну все, нормально. А ё-моё, ён яго ремонтуе? Вы же пачвара. Так, давайте-ка у тых кинем ионная граната. И у того кинем ионную гранату. Усім мы покидаем ионные гранаты. Так. Цудоўна. Ад мінус 2 гэтых пазбавіліся. Далей павінна быць прасцей. Ёсць, пайшло. Я толькі зараз уважу сваё здароўе. Божыкна. Наколькі на апошнім літаральна выцягваю. Цудоўна. Перамаглі захавацца. І перезагрузіцца. О, узровень. Які скрипт ламаецца пасля бойкі, які завяршае бойку, быццам бойка не скончаная, но кожны раз так і падвісае. І не можа выйсці з яе, і толькі перезагрузка дапамагае. Перакананне, мой бард. Уважлівасць, няхай будзе. Далей, ремонты. Давайте ремонт разганяць уже, раз такая справа, чым бы не. Так, і перкі. Перк на перакананне у нас яшчэ далей можна развіваць нейкі? У нас 10 узяты быў. Эмпатыя вось гэта. Не, пакуль рана, наступны ён толькі на 4-м узроўні, пакуль рана прям. Асцярожнасць дае выбухоўцы і уважлівасці. Спецыялізацыя на лёгкай броне. Але навошта нам увогуле спецыялізацыя на сярэдняй броне? Яна нам не патрэбна, таму што мы будзем джедаем, правильно? Так што навошта яна нам? Так. Што яшчэ ў нас? Гэта пакуль рана абіраць, таму што гэта на зброя бліжняга бою, а нас меч будзе яшчэ потым. Навошта нам зараз, правильно? Дадатковае здароўе. Гэта на кожным узроўні. І яшчэ для ўсіх папярэдніх узроўняў. Даволі важная штука, на мой погляд. Так, спецыялізацыя у компьютерах. Так, выбухоўка. Это ўсё, конечно, цікава. Дадатковае атрапленне, калі атакуеш кагосьці. Калі кагосьці атакуеш, то і сапартыец таксама атакуе, гэта карысна. Цудоўна. Гэта стэлс. І спецыялізацыя на светлавых мячах.
Ну, пакуль у нас нават зброі такой-то няма. Я ось не ведаю, што сабе ўзяць. Спас бразкі вось гэтае. А не, давайте здароўя. Вось тое, што я там бачыў. Дзе яно? Вось дадатковы пункт здароўя за кожны ўзровень. Складаней забіць нас будзе. Так. Сила. Не тое. Резіст да энергіі. Што гэта? Форсвеллер. Узмацняе джедай і ўсіх членаў групы. Гэта, дарэчы, можа быць карысным, таму што ён бафае ўсіх, хаця ў гэты момант я бы, можа, узяў бы сабе так, аура сілы, што яна дае? На абарону плюс 6, так. А гэта дае на абарону таксама тое ж самае. Але ў канцы мы атрымліваем... Окей, тут две здольнасці, адна на паскарэнне, адна на абарону. І апошняя, гэта дае ў выніку ў канцы 6 абароны, што круто. Але гэта ўсё. І тут ёсць паскарэнне. Так, цягам эфекта 36 секунд, хуткасць перасоўвання пашкорана ў 2 разы, абарона павялічана на 4, то бок не на 6, на 2 пункты менш. Так. Читаю, я загубила гэты баг, вось варыянт, як так, пофіксіць. Enable VSync. Вертыкальную синхронизацию мне казали ўжо знизить. Мы не фэпісы знизили, мы обновление refresh rate змянялі, гэта трошки іншае. Так, і сам монітору 60 Гц поставить. Ну і гэта я магу ў самой гуні поставить на 60 Гц. Можна паспрабаваць, просто што у нас шчыра до конца стрима тут не тое, каб шмат, калі б мы ў пачатку гэта займаліся, то абавязкова бы рабілі зараз. Тут просто засталося, можа быць, яшчэ хвілінак 15 пасядзім і ўсё. Ось, але обновление экрана ўжо зніжана, вертыкальная синхронизация, адключэнне яе дапамагло з OBS-ом. Типу, дагэтуль, наадварот, уключаная синхронизация, яна перашкаджала захопу OBS, таму што тады слайд-шоу ператваралася гуня. Ну там, типу, кароткі момант, і кожны 3 секунды подвісом на секунду. Такое прыкладна. Ось, так што тут суперэчлівыя налады атрымліваюцца. А, пачакайце-ка, у мяне 2 новыя сілы. Так, раз, одна тады, і... Щоб собі такого взяти тоді. Стан. Это світло. Ось, застанет дроида. Давайте стан на 9 секунд. Это круто. Але ми зараз супрать дроида, тому давайте застанет дроида. Ага, свідчацца паміж персонажамі. Ну, на жаль, у мяне один персонаж толькі ў групе. Так што таксама не працуем. Ну, як мінімум зараз. То бок пазней, можа быць, атрымаецца. Так, а як я сюды... А, я тут прыбег. Добра, я гэту панельку не аглядзеў. Нешта тут. Прасунуты лазер нейкі. Божкна. Шчыты, вібраклінкі, вось лазер. Давайте просунутый лазер это возьмем. Яшчэ додаткова няхай будзе. Hey, watch out. That explosion has superheated the tunnels ahead. That steam will cook the skin off your bones. If you can find a mining energy shield, switch it on. Блин, а я гэты шчыт уже амаль таго. Нас спаліць у гэтым тоннелі, калі мы просто пабяжым скрозь яго. Я рэкамендую выкарыстаць шчыт, але справа ў тым, што гэты шчыт у мяне ўжо скарыстаны, ну, некалькі разоў, ён можа просто не вытрымаць ужо. Можа быць, апошняе карыстанне. Оп, сілу. Давай, бежы. Цудоўна, паскарэнне ёсць. Опаньки. Так, дроид, стан.
Есть. И силовая атака. Цудовно. Я могу мину? А, это выбухне мина. Цудовно. Я ще стан. По сутності, яны просто цілі для збиття зараз становляться. А, у мене ж не бесконцая мана, докладно. Упс. Я одну речь только не пролечил у себя. Так. Ремонтник, а ну-ка. Скончишься. Еее. Блин, все висить. Зёбалом. Перезагружаю гульню. Давайте тогда я поспробую, раз уже я тут. NVIDIA. Control Panel. Так. Налади для прилади. Я шукаю, де вона там. Star Wars, ось вона ёсць яны. Так. Max Frame Rate. На 60 фіпісаў. Это трошки іншае. Ось оно 60 фіпісаў абмежавання. Ну, яно так, я на жаль, я ж не бачу, мне, я кажу, мне у баку, у меня нават не другі монітор, у меня ноутбук, он стаіць просто у баку, мне галаву патрэбна разгарнуць на 50 градусаў, на 60 градусаў у бок, каб пабачыць, што ўвогуле ў чаце адбываецца. Вось, а для таго, каб пабачыць, што на экране адбываецца, на прадпраглядзе, патрэбна яшчэ галаву больш адгарнуць. Я просто часта не гляджу туды, абсалютна. Так. І монітор. Ну, у гульні як бы ўжо вертыкальная синхронізацыя. Ну, по ідэі павінна там захапіць з гульні. То, што вертыкальная синхронізацыя, она павінна застацца адключана, інакш будзе горш. Мы гэта ўжо правяралі. Добра, спадзяюся, спрацуем. Ну, зноў жа, ніякі гарантый. Таму што я не ждаю, ну, бойкі, трошки падзёбываю пасля кожнай бойкі, вось так вось. Трошки, я нормально так подзадёбываю уже 3 гадзіны так калупацца. Вельмі гэта пагаршае адчуванне гульні. Так, тоннелі яшчэ ёсць. Давайте мы можам гэтай выбухоўкі актываваць на дыстанцыі, дзякуючы сіле. З мінусаў гэта тое, што ў нас здароўя, ну, далёка не шмат. Может быть, реально колькасць фіпісаў дапаможа. Таму што я бачу трошки разрыв экрана, ну, типу, з вертыкальнай синхронізацыяй. Так, да галоўнай шахты вентыляцыі дабраліся. Так. Ну, я на пасадности рассказываю, что мы так ведаем, маленькие дроиды будут ремонтовать великих дроидов. Мне показали, быццам заду за мною есть дроид, але не халеры. Лусить, ульнях, лусить, подманывай меня. Так, один з дроидаў скончыўся, іншы ёсць. Добра, ім скарыстаемся. Нормально.
Падаецца, яно падвісла. Не, не падвісла. Просто ну яшчэ я на прадпраглядзе бачу затрымка. Вось такая вось хрень, чат. Тое, што вы яшчэ не ведалі, але я не бачыў тое, што бачыце вы. Ну, тыпу, я бачу з затрымачкай нармальнай такой. Мне патрэбна здагадацца, дзе там што пашло не так. Ну, дарэчы, вось так прям лёгка. Мы тых дроідаў уламваем. У сэнсе, давай, ну-ка, памірай. Ёсць. О, вы глядзіце, пакуль нармальна працуе, пакуль нармальна. То бок я па сабойкі не закрас. Хаця гэта не паказчык. У нас пару разоў уже такое было, што было нармальна. У сэнсе ты выйшаў з гэтага стану адразу. Ну ладно, пойдзе. Не, вось, не, адпускае карацей. Не адразу, але працую. Блин. Раней бы так. Зусім іншае адчуванне просто. Без неабходнасці бясконцага пераключэння. Табацца ўсё роўна, конечно, нельга, таму што гуня 100% падвісне. Ну, амаль 100%. Так. І ўсё, тут больше нічога не натыркаць. Ну-ка. Цэнтральная кансоль. Гэта на гэтую кансоль была пераведзена ўвесь кантроль абсалютна. І я ўпэўнены, што тут павінен быць дзесьці вораг. Так, камеры. Так, тут нікога няма. Адміністрацыйны ўзровень. Неідэнтыфікаваная камера 1234. Это запись. We're supposed to be sinking fuel siphons into the 3218 asteroid shelf right now. Forget the siphons. You know that survivor they pulled from the freighter? One of the miners said they served with her on Malachor 5. Malachor 5? So she's one of the survivors? Or worse, a Mandalorian. So what? Not a survivor, idiot. She's one of the Jedi from Malachor 5. If she's one of the Jedi, hell, we can't have her walking around here. Well, I don't know what she'll do. I thought all the Jedi were wiped out in the Civil War, weren't they? Guess they missed one. But it gets better. I did some checking, and that bounty on Nar Shaddaa is still live. What? You want to sell the Jedi to the Exchange? Corda, have you been chewing spice? Look, you know how big that bounty is? That Jedi's our ticket off this rock. Corda, there's no way the officers will go for that. They'll lock us up for sure. Then we'll improvise. Добра, ну гэта якраз таки тая групоўка, якая хацела упэўніцца, што нас прададуць па сутнасці просто у абмен на вялікую ўзнагароду па грошах. Так, каманда дроідам. Так. Не здабываць. Блин, у меня спайка ў гэтых не абмежавана. Няхай закрытыя дзверы яны атакуюць. Ось. Так, это адчыніць усе дзверы на паверху. Усё, яны будуць займацца тым, што будуць адкрываць усе дзверы. Хаця не такая вялікая праблема для мяне дагэтуль была, але можа быць, ладно. Команда дроидам, проверить схемы. Термальные сенсоры зламаць дроидам, цудоўна. Так, асляпілі дроидаў. Падвышэнне тэмпературы, і гэта павінна асляпіць іх датчыкі. Так, яшчэ каманды. Ну, далей у мяне няма чым ламаць іх, таму добра. Паліва. Адключыць шчыты. Вы не бачыце? Блин. Ну, карацей, не дапамагло. Ну, з гэтай канкрэтнай штукай не дапамагло, але з канцамі боя дапамагло хаця бы. Так, добра. Блин, я убойца? Не, ўсё нармальна, я могу захавацца і перавыйсці.
Зараз перезагружу гульню. Ну, вось оно так. Я, типу, прям... Падаецца, это самае лепшае. Адзінае, што мне плюс-мінус комфортна гуляць, так? То бок, ну, зараз асабліва, калі скончылася гэтая штука з тым, што пасля бойкі патрэбна перазагружацца. Гуляць так-то комфортна, чат. Праблема ў тым, што вы бачыце нармальна не можаце. Вось гэта праблема. Так. Это мой додатковый досвід, я його спеціально випустив. А тут дроид же був, ні? Ладно, з гэтага боку. Усяго экрану захоп зрабіць. Была такая думка, але ўжо, ну, тут яно на мяжы, типу, падаецца нармальна. Блин, я актывую бойкі навокал. Мне падаецца, гэта можа спрацаваць, насамрэч, просто ўжо, ну так. Тое, што не хацеў паспрабаваць, а так не паспрабаваў. Не было тут ніякіх дроідаў, ну, з самага пачатку. Это не тыя дроіды, якіх я шукаю. Я не вельмі люблю захопліваць увесь экран, а то это што-небудзь дзе-небудзь вісіць, яшчэ нейкія прылады дадатковыя. Ось. Мне не вельмі падабаецца, я звычайна лепей пакінуў. Это захоп толькі акна гульні. Але зноў жа з старымі гульнямі вельмі па-рознаму атрымліваецца. Нормально, мы тут раскидываем дроидов з гэтай новай здольнасцю. Это реально просто стана даў, забіў. І все. Во, літаральна выбег, мінус. Ён зараз нічога не можа зрабіць мне. Ад сілавога удара ён таксама ухіліцца не здольна. Конец. Ау. Во, разносим. Давай, гуня. Выпусти меня с бойки. Выпустила. Блин, я реально выглядал так, что зараз захрасне зноў. Так. Заўжды, гэта можа быць яшчэ плюс таго, што я як бы консул, то бок я сканцэнтраваны на карыстанні сілы, і яны ніхто з іх прайсці не можа праверкі. Так, ёсць. А чаго мы як лохі з металічнай палкай бегаем, а не з джедайскім мячом? Таму што мы былі джедаем, мы не з'яўляемся джедаем зараз, і палкі ў нас светлавой няма. Мы як бы тэхнічна мы джедай, так, як мінімум раней ім былі. Мы не ведаем, галоўны персанаж, ну, яна не расказвае свае гісторыі, але усе навокал ведаюць, што яна джедай, і сілай яна карыстацца можа. Вось, так што мы джедай. Праблема ў тым, што, тыпу, ёсць нейкія пэўныя абмежаванні, я так разумею. Просто і зноў жа мы не ведаем нашай гісторыі, і мы, галоўная, герой не дзеліцца тым, што з ёй адбывалася раней. Яна толькі задае пытанні ад бягучага часу, і я так разумею, што гэта прям, ну, тыпу, потым сюжэтны твіст будзе з гэтым даданы. Інакш бы так просто не зрабілі. А вось, але пакуль мы просто спрабуем выжыць, на нас на наш карабель напалі, ну, і мы прачнуліся на караблі. Вось, нас на караблі з першай часткі гульні ўвогуле. І па сутнасці карабелі ўжо развалены, а на ім не зусім іншыя людзі, не тыя, якія адпраўляліся ў першай частцы. Маланкі, гэта, дарэчы, гэтыя маланкі, гэта светлы бок сілы я карыстаю на дроідаў. Гэта стан дроіда, гэта не знішчэнне. Ось. Ну, мы толькі прачнуліся, ўсё, з раніцы ўсталі,
І адразу пачалося ўсё. Пабегі туды, выратуе. Нас паспрабавалі забіць за пачатак гульні раза 3 ўжо. Вось, ну, у сэнсе не ў прамой бойцы, а просто такія, типу, о, яна лечыцца, трэба яе забіць, ну, накачаць яе гэтым самымі медыкаментамі смярцельнымі. Вось. О, яна яшчэ жывая, ну-ка давайте, карацей, выпусцім на яе ўсё яшчэ якую-небудзь хрень. Яна яшчэ перажыла карабель, ну, карацей, за намі паляванне ідзе прям актыўнае. Блин, калі знікла штука, якая бясконца прерывае геймплей, это ж чмурэнна становіцца. Кардыорэгулятар. О, трываласць. Давайте яго возьмем. Вось. Так. Шчыты нормально, ўсё добра. Ідем далей. Мне падаецца... Мне падаецца, я даследую... Так, пачакайце-ка, дзе я зараз? Я зараз тут. Там яшчэ не даследаваны кавалак. Зноў да божухна. Я толькі хотел сказать, я толькі сказал, что типу, вось калі яно перастала типу прорываться, стало комфортно, ну прям комфортно. Сноуфрейз. Ну ладно, чат, насамрэч трэба ісці працаваць, таму што ўжо падзасядзеўся. На жаль, из-за того, что, ну, як бы была ідэя нават у пэўны момант прорывацца, не гуляць, таму што, ну, праблема тэхнічная. Добра, што працягнули, таму што стала лепей, але, ну, праблема ў том, што ўсё яшчэ падвісае. Такая вось праблема. Давайте падсумаваць. На жаль, я нават не дабраўся да таго моманту, дзе я скончыў, калі гуляўся ў яе. Гульня была файная, ну, як бы пачатак файны. Я думаю, што мне не пашчасціла з тым, што я перайшоў з першай гульні на другую, ад літаральна імгнена. Я тыпу скончыў першую, прайшоў яе другі раз адразу же, нон-стоп. І адразу пайшоў у другую частку, мне так спадабалася, але другая частка з-за таго, што яна зроблена літаральна іншай студыяй, гэта яна адчуваецца вельмі па-іншаму у сэнсе персонажаў. І таму я, можа, яе закінуў якраз такі з таго, што я хацеў такі ж працяг той же гісторыі пра тых же герояў, а атрымаў нешта іншае. Ну, можа быць, мне таму не зайшло. Вось. А на гэтым тады, добренька, я буду вас перадаваць далей. Гляджу, хто у нас ёсць. Сёння у нас пятніца. У чацвер мы будзем гуляць у The Last of Us, а на наступным тыдні панядзелак, аўторак і серада у нас на Divinity Original Sin 2. По Divinity Original Sin 2 у нас марафон невялічкі, 2-3 тыдні, ну ўжо один тыдзень прайшоў, як бы. Будзем гуляць дакладна яшчэ наступны тыдзень і, магчыма, яшчэ і трэці, то бок, магчыма, 2 тыдні бліжэйш. Вось, а на гэтым усё. Гляджу, хто у нас ёсць. Так. Хто у нас? Дзе у нас? Я бачу Рудзі ў фактору, я так разумею, фактору яму вельмі зайшоў, так? Альбо вы нагаласавалі, чат. Зараз пойдзем да яго, я не сачыў за стрымом, як у яго там справы з яго фабрыкай. Зараз і вызначым. На гэтым у мяне ўсё. Улятаем да яго. А вам жадаю добрага дня, добра вам адпачыць, калі вы адпачываеце, калі вы працуеце, добра вам папрацаваць. Мы пабачымся з вамі ў панядзелак, як звычайна. Добрага вам дня. Да пабачэння.